Добрый вечер. Калі вы ўсё яшчэ не зразумелі, мы сёння ў пятнічным стрыме, і сёння другая частка Хайлікс. Нічога дзіўнага не адбываецца. Зараз я крыху яшчэ гук падраўняю. Вось так прыкладна будзе. Няхай. Вось. Што такое Хайлікс? Гэта складана апісаць, гэта прасцей паглядзець. Геймплейна першую частку я буду гаварыць на прыкладзе першай часткі, але як я глядзеў у трэйлеры, другая частка адрозніваецца літаральна толькі большай, скажем так, якасцю самой гульні. Таму што тупа больш пікселей на кожнак на ўсё. У чым сэнс? Скажем так, яго складана перадаць, не магу яго перадаць. Яго просто, я бы сказаў, што яго няма. Але Хайлікс у сваёй аснове гэта JRPG. Мы партыйныя JRPG, у якой па тыпу як Final Fantasy альбо Dragon Quest, хто знаёмы. Вось. У аснове сваёй гэта яна, хоць і з незвычайным візуальным стылем. Нягледзячы на ўсё, мы будзем просто сюжэт складана разабраць, таму што персанажы размаўляюць на згенераванай мове з фразамі, якія большасці сваёй не маюць ніякага сэнса. У сусвеце ёсць свая нейкая тэрміналогія, якую зразумець так-то само па сабе амаль немагчыма. Вось. Вітаю, Рэгана. Вітанкі галюцынацыям нашым. Так. План такі. Сёння, як і звычайна, на пятнічны стрым мы гуляем 3 гадзіны ў гульню. Першы Хайлікс быў амаль пройдзены за адзін стрым. Нам, я думаю, літаральна заставалася, можа, хвілін 10-15, можа, больш трошкі. Ну, не ўпэўнены. Я не думаю, што другая частка значна даўжэй, але не думаю, што мы паспеем яе за адзін стрым. Так што, ну і тут больш зацікаўленасць у тым, каб паглядзець. Я буду параўноўваць яе толькі з першай часткай і буду параўноўваць яе з Dragon Quest'ам і Final Fantasy, там, дзе гэта магчыма, таму што ў іх ёсць агульныя рысы. Ці магу я? Ось, пацверджанне, новая гульня, паехалі. Так, мне показывае кіраванне на клавіатуры, але я ўзяў у рукі геймпад. Таму я спадзяюся... Ага. О, яны дадалі скок, не халера сабе. Ён пачатачкай б'е, добра. Принять внешний облик. Не, давайте, калі ласка, не будем прымаць. Мы можем скакать, не ведаю, наколькі гэта... Слухайте, яны далі ўзаемадзеянне з аб'ектамі, вось усё гэта. Вы паглядзіце, вось стул можна піхаць. Кайфы, вы паглядзіце. Ага, это выхад увогуле. З хаты. Добра. Якасць да гульні, так скажем, падвысілася, але гэта, мне падаецца, яшчэ і ускладніць яе, таму што зараз дадалося трэцяе вымярэнне. Гэта яго кватэра? Так, мы толькі прачнуліся, яму нешта снілася і вось пачалося. Што это такое? Ага, гэта яго пітомец мясцовы, добра. Што это такое? Пусці мяне. Не-не-не, я ждаю паглядзець, што вы зверху. Не магу, я так разумею. А, гэта просто монетка. Усё, зразумеў. Там уніз нейкі спуск. У той частцы быў месяцовы каток. Так. І гэта выглядае таксама як... Ну, нейкая жывёлка. Ага. А чаму такія яшчэ версіі мяне ёсць? Новый досвед атрымалі, як у папярэдняй частцы. Тэлевізары дазваляюць нам вывучыць нейкую новую магчымасць. Большасць з таго, што тут адбываецца, сэнсу не мае перакладаць, таму што звычайна гэта бязгузіца нейкая. Я так разумею, што выхад яшчэ тут ёсць. Тут цэлая вёска нас такіх. Я думаў, што мы такія па тыпу, ну, у папярэдняй частцы усе мелі свой дызайн,
І таму я лічыў, што мы просто, ну, наш знешні выгляд так адрозніваецца. Але ж тут літаральна цэлая вёска такіх жа, як мы. Оп. Патанулі. Добра. Гэта жыццё пасля смерці. Таксама механіка такая была у папярэдняй частцы. Гэта месца, куды мы траплялі дагэтуль толькі калі памёрлі. Тут жа ёсць магчымасць да яго трапіць у любы момант. Калі мы знойдзем нейкі, ну, колодзеж. Што вы такое? Добра. Ты хто такі? Ага. Папярэдняга персанажа клікалі Вейн, наколькі памятаю, у першай частцы. І вось гэтыя... гэта не каты нейкія і не пітомцы. Гэта лічынкі Вейна. То бок таму і цэлая вёска, таму што вось з гэтых вось з'яўляюцца Вейны. Яны пладзяцца далей. Потым адпраўляюць дамоў, дзе яны мацнеюць пакрыху з цягам часу. Окей, добра. Я тут шмат куды магу забрацца. Незвычайненька, добра. Это ускладняе насамрэч саму гульню. Не-не, не жадаю браць месца. Не-не-не. У мяне няма выбора. Прыйдзецца абіраць штосьці. Гэта мяне закіне ў дом Вейна. Добра. Цікава, чым першае скончылася. Бо, ну, тут по типу спроба працягнуць гісторыю у нейкім сэнсе. Хоць я і сэнса ўвогуле в першай частцы не зразумеў, ты хто такія. Я гэтую выкарыстоўваю, знайдзі сабе яшчэ. Гэта зноў жа для мяса. Можна памыцца ад статусаў, пазбавіцца. А туды ўнутр я нікуды зайсці не магу, не? Зачынена. Добра. У мяне ёсць нейкі бег, не? А гэта ёсць моя максімальная хуткасць. Я знайшоў бурыта, цудоўна. Іу, а ты што такое? Знайшоў мяса. Яно яшчэ жывое было. Я што хацеў сказаць, увогуле Хайлікс так-то ў сваім сэнсе, не гледзячы на візуальны стыль, гэта ўсё яшчэ даволі простая гульня у сваім, ну, не пра складанасць гаворка. Я, скажем так, геймплейна яна нічым не адрозніваецца ад абсалютна звычайных JRPG. Не тое, каб нават прадвінутая, то яна простая ў гэтым сэнсе гульня. Просто на, як бы быццам бы наклалі іншы, скажем так, цветапогляд на яе. Праз іншую прызму глядзець на ўжо знаёмую гульню. Это просто замяняць нейкія кавалкі візуальным стылем іншым. І мы ўжо атрымліваем нейкі результат. Там нейкая у нас грынілка была мяса. Давайте пойдем да яе. У меня ж ёсць мяса, правильно? Так. Цудоўна. А я кажу, тут абсурд толькі знешні. Так, ён такі ёсць. Звычайна яго толькі ў сэнсе сваім змяняюць. З гэтым гуляюцца, а не візуальна. Так, мы вярнуліся сюды. Это мы дзесьці пад нашым домам зараз. Что мы яшчэ не праверылі, верх мы не праверылі нашай хаты. Я так разумею, тут можна памыцца, так? Памыліся. Душевную губку нейкую знайшлі. Не пытайце, што гэта такое. Тут шмат чаго не толькі мае сэнс. Прыняць... змяніць знешні погляд.
Вы паглядзіце, які мы можам быць. А давайте вось такім паходзім. Вось так. Мы будзем адрознівацца ад астатніх, не такія ж клоны, як і астатнія, непадобнымі. Упс. Можа, не варта было? А ты можаш назад заскокнуць? Без праблемаў. Якая прыгажосць? А ты што такое? Так, ідзі на захад, вось гэта, знайсці балерола. Астатнія не скончылі сваю трэніроўку, так што ты пойдзеш адзін. Ну, добра. Можа, Вейн сам па сабе з першай частцы, ён неяк бясконца... Ну, ён можа эвалюцыяніраваць, і вось гэта ўсё. Што з вамі? Перакульвацца магчыма? Што гэта? Са старым Вейнам. Ага, вось наверсе, там вось гэта істота дзіўная. Гэта, яны называюць яго старым Вейнам. Не гледзячы на то, што першую частку мы не скончылі, але мела быў сэнс, што вось гэта мы з першай частцы. То бок гэта і ёсць стары Вейн. О, я такі зараз уважыў. У залежнасці ад таго, вецер заўсёды дуе з аднаго боку, і бачыце, трохі калыхаецца наша вопратка. Яна заўсёды калыхаецца ў адным напрамку, то бок калі я разгарнуся вось так, то яна ўсё роўно будзе дзьмуць з захаду на ўсход. Бачыце? Разгарнуўся. Приколдасна. Мне сказалі ісці на захад, але ж я ж не абмежаваны, правильно? Вось гэта дом Вейна. На ўсход тут і не прайсці. Давайте яшчэ раз вяртаемся дадому. Вернемся. Я гляджу яшчэ, можа тут ёсць штосьці, што я не пабачыў. Там уверсе штосьці ёсць. Не? Выглядае так, быццам бы там туды магчыма забрацца наверх. Добра, тут ні халеры няма больш. Пайшлі адсюль. Ну яго. Квест нас вядзе на захад. Гэта мы і зробім. Тут не толькі выглядала, што у нас і выбар-то вялікі ёсць. Раптоўныя бойкі, як у Final Fantasy, я так гляджу, не чакаюцца ў нас. Ты хто такі? Ты, у каго ёсць пнеўматафора, могуць прайсці праз мора на поўнач да Віефакса. Чтобы гэта не было. Добра. Няхай так і гавораць. Штосьці ёсць, я скажу. У Халікса асабісці другая частка. Ведаеце, з першай было складаненька тым, што я говорю, яна адчынялася, ну, калі я ўжо ўзгадываў гэта, але першая частка адчыняецца літаральна маленькае вакно па тыпу на не на чацвёртую нават, можна 1/6 майго манітору. Я ў цэнтры тады паставіў яе стрыма. Адзінае, што было зручна, гэта было чат чытаць, таму што літаральна ён у мяне возмяшчаецца тады на экране без праблемаў ніякіх. Вось, тут жа, ну, і якасць падвысілася відарыса, і глядзець на гэта трошкі яно неяк не настолькі рэжавока. Тут каточка няма, но гэта мінус вялікі, так. Так, вось туды можна яшчэ на захад ісці, але давайте не пойдзем туды, яшчэ раз праверу, што ў нас на поўдзень. А вось тут. Там магчыма прайсці? Не, нічога там няма. А гэта якога года? А давай я хутенька гляну. Якога ты года? Так. У Steam з'явілася ў 20-м годзе, то бок ёй 4 гады. Так, Джокамас пацверджвае. Вітай, Джокамас.
Вітаю Лучара, мені падаецца, не павітаўся. Тут павінен быць наш сябар, я так разумею, яшчэ з папярэдняй частцы. Альбо ў іх можа тут. Окей, это вораги, я так разумею, так? Ну давайте. Вораг дык вораг. А ці справлюся я адзін? Яны выкарысталі нешта на мяне. Не, яны моцныя. Я нават не пахажу, яны мяне заб'юць раней. Снайп, gesture scene, брейс. Брейс это збегча, я так разумею. Гэта абарона, не падыдзе. Нас заб'юць зараз. Ну вось і ўсё, хутенька скончылася. Нагадваю, што гэта не канец гульні. У нас даволі лёгка, ну гэта частка геймплея і ў першай частцы, і ў гэтай. Гэта, наадварот, адзіны спосаб нам як падмацоўвацца раней было. Мне так цікава, я тут магу просто праскакаць, так? Было, у мяне атрымлівалася. Мне няма неабходнасці праходзіць праз там усё, просто можна заскачыць сюды. А тут што? Нічога цікавага. Ідзем у дом Вейна зноў. Тады абыходзім гэтых ворагаў, бо іх мы не пераможам, трэба іх проста абысці. Мне падалося? Падалося. Мяркую, наша мэта знайсці месяцовага каточка. Я спадзяюся. На жаль, мне падаецца, гэта не тая гульня. Цікава, ці існуе нейкае відэа, якое тлумачыць сюжэт Хайлікс? Ну, па тыпу, каб не спрабаваць прабівацца скрозь усю тэрміналогію і проста, так, давай мне коротенька. Пачакайце-ка, можа я далёка зайшоў там. Можа наш сябр вось тут. Так, хутчэй за ўсё ён тут. Я занадта там забраўся. Так, тут няма нічога. Нейкая статуя адламаная. Твар там бачна. Вось фонтан ёсць, які дазволіць нам... Гэта што я зрабіў? Калі я знайшоў фонтан, ці абавязкова мне скакаць у яго, каб ён адзначыў мне яго як новую кропку? Давайте адзначым. Ну, я заскокну. Пачакай-ка, хлопча, што ты там робіш? Добра. Я нам падказаў, як выйсці адсюль. Вітаю, Цмок. У сэнсе. Hollow Knight 2 уже выйшаў. Там яны яшчэ сілксом апошнія 5 гадоў дарабіць не могуць. Не чакаў, што ён будзе ізаметрычна, але маем, што маем. Ну, бывае так. Зараз я цябе толькі зразумеў. Вы што такое? Лютает. Добра. Ты вораг? Не. Што гэта у нас? Яшчэ невядомая халера нейкая. У іх сцягі ёсць, не халера сабе, давайте уніз правалімся тут. У хату праваліліся, вітаю. Гэта гандляр нейкі. Lucky Tower Ultimate, адпраўляемся 500, дай-ка я зазірну. Lucky Tower.
Lucky Tower Ultimate. Окей. Добре. Добре, нешта жартоўнае над данжикамі, я так разумею, з дзекі. Платформер. Ну, добра, добра. Неблага. Трэба ж і ў сучасныя... Гэта Супер Марыо, ну амаль-амаль, так. Так, буріта, сок, паляпшэнні розныя, якія каштуюць. Гэта мы косткамі гандлюем? Блин, у меня только 14. Патрэбна 200 і 300. Ну добра, мы ведаем, дзе набываць тады, калі нам спатрэбіцца. Ну, выпустите мяне. Это ўсё фігня. Пайшлі адсюль. О, тут есть бег. Блин, ні халеры сабе. Цудоўна. Я думаю, я тут буду повольненько так ходить увесь час. Двери зачинены. Хлопча, там зверху, калі ласачка. Так. Яны робяць... Так, 10 нас паўднём загадзя яны раскопкі ведуць. Я спрабаваў наблізіцца, але мяне адштурхнулі галіформы. Ну добра, як скажаш. Хто бы гэта не былі. Я так разумею, галіформы гэта... Указальнік гаворыць управа проста ісці. Окей. Я зрабіў, як там было сказана, гэта не спрацавала. Ты хто такі? Лорд Гібулоус кіраваў гэтай зямлёю. Але гэтая эра была знішчана анархістамі. Гібулус... Гэта не адзін з нашых сяброў, не? Я магу блытаць. Не выглядае, не? Ты хто такі? Зараз фраза. Гэта ўсё адбылося так хутка. Войскі Віефакса захапілі уладара кафейні. Без кофе мы будзем не мець ніякай абароны супраць спор. У той момант, калі я пачынаю думаць, што я пачынаю штосьці разумець у гульне. Не-не-не, гульня такая. Ой, споры. Нам трэба кавай абараніцца ад спор. Кавярня наша знікла. Что за холера? Куды я? Куды я трапіў? Нешта зачыненае. Мне здаецца, Lucky Tower ідэальна падойдзе для таго гіпатэтычнага фармата 1 гадзіна 10 хвілін на гульню. Ты гуляеш яе альбо 10 хвілін, альбо одно жыццё. Угу. Там манеткі былі ў паветры, нельга спорыць. Манеткі ў паветры я нажалі, ну так я і пайшоў, я думаю, што зараз тут будзе схаваны масток. Слухайце, а можа масток схаваны? Можа я не дакруціў ідэю просто до конца. Давайте-ка паспрабуем. Можа масток схаваны, просто мне патрэбна скокнуць далёка. Блин. Мне падаецца, я блізка. Я сабраў одну манетку. Калі я удала скокну, то я заберу адтуль усё. Мы лётаць умеем. Калі заціснуць скок, мы працягваем ляцець. А ёмы. А як тут забрацца-то далей? Вейн, давай, заскачы. Хоть дзе. Я не разумею, як я павінен тут. Карацей, мы умеем парыць. Ведаючы гэта, можна тады і нармальна так праляцець. Зараз мы забярэм гэтыя манеткі ўсе. Давай.
Ага, туды мы не заскочым так просто, так? Ну ўсё, ну добра, скокнули ўніз. Так, пачакайце-ка. У перакладзе Background 3 споры казаліся перакладзены як спрэчкі. Чакана. Наконт сучасных гулін. Занзара, Hidden Portal. Дзякуй вялікі, Волчара, 1000 адпраўляецца на яе. А мы будем далей даследаваць, што ў гэтым горадзе Скажем так, пакуль што візуал не змяніўся, стыль не змяніўся, але гуляць трошки прыемней. Зноў жа, больш за таго, што яно не такая маленькая па памерах, у мяне не такі маленькі экранчык, на якім я спрабую нешта разабрацца. Тут такія. Нейкія віеваксы, у іх праблемы з імі. Рэкамендуюць пабіць гэтых... Ага, разбіваць іх патрэбна. А вас таксама? Не, на гэтых не працуе. Мне б двойны скок увогуле цудоўна было бы. Давайте сюда зайдем. Вось гэта наш сябар з першай частцы. Альбо нешта падобнае на яго. Не, ён проста з аднаго відэа, так разумею. Як той, які быў у папярэдняй частцы. Гэта іншы, не той, які нам патрэбны. У іх нешта медытацыі яны свае змянілі. Дзівосна. Я могу просто скокнуть и забрать это все? Давай-ка, что у нас тут? Абуток есть. Цудоўна, а як апранаць штосьці? Дайце-ка. Рэчы. Муріта, бла-бла-бла-бла-бла. Гэта ўсё херня. Рэчы. Пальчатачак ніякіх няма. Абутак. Хуткасць будзе падвышана. Добра. Рамансіць яго? Дайце пагляджу. Наколькі ён рамансіцца. Мне вось цікава, як мне туды трапіць. Вось гэта сабраць. Я так разумею, патрэбна зноў праваліцца. Не, нельга. На жаль, не рамансяцца. Там тыя кавалкі мяса незразумелыя, якія былі паблізу. Яны насамрэч такі ж від, яны проста могуць пераходзіць у такую фазу, калі доўга медытуюць альбо нешта такое. Не пытайце. Яно... А я ўніз скакаў, не? Калі не скакаў, то давайте зараз купнем. Цікава, што вы тут робіце? Здабываеце нешта? Так, здабытчыкі нейкія рудакопы мясцовыя. Нейкі дрот? Дрот, ты куды ідзеш? Ты ворог? Я жадаю знайсці ворага, якога я магу перамагчы. Так. Сімвалы якія. Гэта вяртае нам здароўе і падвышае абарону. Моц зніжае. І аслабляе. Давайте накладзем статус вось на гэтага. Нас атакавалі. Даволі балюча, але магчыма трымацца. Давайте яшчэ жест і абарону сабе. І палечымся, і абарону падвысім. Так, пакуль абарона у нас вісіць,
А, обороны няма ўжо. Давайте просто абараняцца тады. Альбо статус накласці. Давайте статус накладзем направо яшчэ. У нас мана не толькі шмат, але гэта магчыма часова. Пачакай, ён прызваў яшчэ аднаго. Чмурэў. Давайте тады жэстам зноў палечымся. Гэта наша апошняя мана пойдзе на гэта. Так, і можа у нас атрымаецца дабіць вось гэтага. Не атрымалася. Трошки. Ау, нас заб'юць. Шкада. Трохі вочы выжигае. Ну, ёсць такое ў гэтай гульні, так. До речі, хочу подяковать. У меня тут настрой был побить палкой крапиву. Пошла шукать недорогие слэшер и вспомнила один стрим. Теперь снимаю стресс об демонов и Devil May Cry 5. Без стрима и на ураті бы на яе поглядела. Вельмі рекомендую. Яна па краху, ну, яна можа быць складанай. Так што у сэнсе таго, што Devil May Cry мае кропку па тыпу, вось ты як пачаткова пачынаеш гуляць, яна будзе, ну, в залежнасці ад складанасці, вядома, будзе, можа, і проста, і ў той жа момант потым яна вельмі глыбокая геймплейна, то бок у яе ёсць складанасці, там 2-3 спачатку прапануюцца. Насамрэч у гульні 10, 6-7 складанасцей. Вось, яны адчыняюцца толькі пасля праходжання. То бок, калі ёсць жаданне, у яе можна далёка паглыбляцца, ў любую частку з іх. Вось, калі і не рэкамендую, каб не дэматывіраваць сябе, не глядзі відосы на ютубе аб тым, як таго, як людзі гуляюць Devil May Cry 5, альбо ў любы Devil May Cry. Таму што ты зразумееш, што, ну, па тыпу, будзеш адчуваць сябе не крута ад гэтага, скажам. Там людзі ўжо на такім узроўні фігачаць, што нават і не блізка да нас. Да звычайных смяротных. Ось. А так гэта заўсёды прыкалдэсная гульня з клёвымі катсцэнамі, ад катсцэны да катсцэны, буквально, літаральна ты вось просто праходзіш ад гэтага да гэтага і насалоджваешся імі. Ось. Плюс яшчэ, для тых, хто не ведае, каму падабаецца Devil May Cry, хутка на Netflixе будзе анімацыйны серыял, я так, наколькі мне вядома. Пра больш маладога Данте. Так. А што у нас тут? Не халера тут мапы. Раней было па тыпу 3 увахода і ўсё ў парадку. А тут зараз разбірайся, яшчэ запомні, што дзе. Гэта кудысьці вядзе. Я зараз аббягаю, просто каб зразумець, што ёсць. Куды я магу забрацца, куды не магу. Ой, блин, зваліўся, не дала. Пачаткова пачынаць. Мне падабаецца, буду ўжываць, калі мяркоўваем гулі, якія маюць пралог на 10 гадзін. Так. Стресс можна па-рознаму здымаць. Калі падабаецца, зараз думаю, што можа яшчэ такога парэкамендаваць. Але, я думаю, у мяне ёсць час, пакуль ты яшчэ Devil May Cry скончыш, бо ён можа заняць пэўны час. Паспрабуем паскакаць туды наверх. Што гэта? А, гэта дзверы схавалі, блин. Глядзіце, банан. Не падай. Халера. Ну ладно. Тут дзесьці павінны быць скок уніз. Я 100% упэўнены. Дзе ты? Усё зачынена, блин. Несацыяльныя ўсе, якія. Вы хто такія?
Можно заходить. Ну, добро. Что это? Ну, что такое? Ты кто таки? Сир Пангорма. Кто привел у тебя у новый Мулдул? Трохногий стул з'являється пустим. Лорд Блерол зловили лорда Блерола і повезли на поунач на територію Вієвакса. Старий Вейна чув жести і покликав мене, каб я попередив Блерола. Його треба вертати. Я здобув пневматофорки для нашого подорожжя. Я так розумію, тобі не потрібні ніякі інструкції для його використання. Мені подається, яны потлумачили гэта у доме Вейна. Пневматофора. Ага, можна поглядзець. Долучыўся нас до команды гэты хлопчык. Добра. Не зразумела ні халеры. Пневматофора. Добра, зараз паглядзім, толькі я гляджу, што тут ужо ў хаце ё. А ты хто такі? Я могу заховаться? Я ждаю заховаться. И танки. Ага, у скарбницу ніхто не може зайсці, пакуль я тут. Так, мяне таксама раздражняюць суседзі, якія дзверы ў кватэры запіраюць, аж зайсці хачу. Ну, здзяўбалі, маглі бы і пакідаць адчыненымі. А то пачалося. Так, тут ключа нікага не хапае. У мяне гэта перыядамі. Звычайна я пакрокавасць люблю. У слэшера мне трэба, каб візуальна спадабалася. Вось Elden Ring мне калярова не падабаецца. Мяркую, вуконг зойдзе, але не за поўны кошт. Это хлопчык? Не ведаю. Так. І можа. Не складана. Каб вымесціць... Вось, мне прыйшло што ў галаву. Трэці God of War. Калі ёсць жаданне проста крычаць, то вось, можа падысці. Калі ўжо зусім забівае цябе. Так. Ну, выхад дзе тады? Давайте пневматофору гэтую паглядзім, што за яна. Прадметы. Пневматофора. Калі вы ў паветры, націсніце правае плячо для рыўка і трымаеце правае плячо, каб працягнуць гэты скок. Воу! Зразумеў. Где там наши холера? Зараз мы тут як поляцім, дык поляцім. Вось оно, под гэта разлічана было ўсё. Дистанция ідэальная. Что у нас тут? Крама нейкая. Пальчатками? Долгие пальчатки. Нам астатнія будуць дарагія. Там мы возьмем просто гэтыя самые простенькие. З 19 костак. Адзенне. Буфортка наша. Апранаем пальчатачки. Цудоўна. Ось, ёсць. Хіба ён адаптаваны на ПК? Ну, як і з Devil May Cry, я рэкамендую яго праходзіць на гэтым самым. На геймпадзе. Таму што кіраванне, ну, такое сабе без геймпада. Мне падавалася, ён ёсць на ПК, не? Трэці God of War, не? Дай-ка зазірну. Мне ж такая упэўненасць была, што яго ўжо даўно рэмастер зрабілі. А не, вы паглядзіце, дакладна яго няма. Блин, ну тады выбачаюся.
Сапраўды. Бо Рагнарокі розныя робяць, і я такі, ну, блін, уже класіку павінна уже была быць. Выбачаюсь тады, няма, это... Так, а можна ўверх? А, я павінен так скакаць, а ё-моё. Ну, добра, паляцелі. Нічога дзіўнага, правильно? Мы просто лётаем. Удваіх мы, можа быць, кагосьці пераможам. Я магу зараз лётаць вось па тыпу тут? А ё, рэальна магу. Вы паглядзіце. Ачмуряць. Добра, захаваемся. Зараз гэтыя ворагі нас хутчэй ўсё роўна разнясуць, яны там занадта шмат пашкоджанняў наносяць. Не зусім наш вораг. Але іх можна лёгка абысці. Мне проста пазмагацца з кімсьці, памацавацца вось толькі дзеля гэтага. Мне падабаецца, што Лех упершыню не можа растлумачыць, што адбываецца ў гульні. Ну, як бы... Так. Так, у нас ёсць супраць іх статус вось гэта наш. Так, давайте яго можа. Статусы, на жаль, блин, яны слабенькія. Ну, у сэнсе статусы. Мы іх забіваць імі не зможам. О, 140 здоров'я. Не-не-не, гэта дакладна не наш вораг увогуле. Яны за 2 атакі нас выносяць. Ну так, гэта бессэнсоўна. Гэта двое справы. Гэта галіформы. Гэта, дай-ка скажу табе. Так, гэта галіформы. Гэта пячорны сіняст. Злева сілам вогі. Ну, усё лагічна, разумееш? Так. Ну, мне падаецца, можна просто... Я магу збегчы, вось літаральна. Прадметы я не жадаю выкарыстоўваць на іх. Мне падаецца, там быў... А, вось там быў жэст, літаральна самазабойства. Мы не можам выйсці з бойкі, але мы можам адразу памерці імгненна, каб не чакаць, пакуль яны нас заб'юць. Так. Знайсці бы месца, дзе просто памацавацца, пабегаць. Выпусти нас. Ну? Гульня. Ёпарасата. Я ж заскокував уже тут. Ось, нарешті. А ми хлопчик? Так. Магчыма. Я думаю, что любой отказ тут подойдет. Я не думаю, что мы можна вот... Глядячи на то, колькі у нас клонов, то я бы не сказал, что увогуле гендер на нас не уплывае. Я думаю, гэта пытанне па-за межамі нашага існавання. Так, выбираемся адсюль. Нашим палётам мы можем добрацца туды, куды не маглі дагэтуль. А ці ёсць кудысьці, куды мы можам дабрацца? Вось туды, напрыклад, улева. Ой, я выбачаюся, не ўлева, ўправа. Я магу забрацца неяк? Тут няма ні халера. Навошта я сюды забраўся? Упс. Нормально. Подойди. Ну, вы поглядите, як легко. Это что?
нейкая хата, і вось яшчэ пралёт далей. Прызываць лятучы карабель? Ага, вам спачатку яго трэба здабыць. Ой, блин, упаў. Лётаць звычайна, я скажу. Але мне падабаецца гэты падыход. У гульне. Яна неяк больш жывая такая стала, потому што калі яна была звычайным звычайным JRPG, то геймплей на тое ж самае, то такое сабе насамрэч. Калі геймплей не падыходзіць пад стыль гульні ўвогуле. Ну, не тое, каб не падыходзіць, а ў сэнсе, што ён не мае, калі ў цябе такі візуальны стыль, ты ж чакаеш нейкіх механік, якіх звычайна ты не бачыў. Вось задача скока гэта ўжо штосьці само па сабе. Магчымасць лётаць цудоўна, зусім не класічна. Рагі звычайна растуць у мужчынскіх асобін. Тут рагі растуць нават на траве, так што якая розніца. Вось, гэта гендерна-нейтральная гульня, так. Сучаснае супольства. Мне здаецца, што ізаметрычны платформер ужо не вельмі добрая ідэя. А яно не вельмі платформер. Тут па тыпу дзякую вялікі, што гэта не платформер. Збольшага, скажем так. Вось гэтая магчымасць лётаць, затрымліваць і прызямляцца, яна дазваляе кантраляваць сваё падзенне вельмі падрабязненька, таму складана не трапіць туды, куды ты жадаеш. Это добра. Потому что самое неприемное у платформера это калі ты не можешь справиться с простым скоком. Калі гэта галоўная частка геймплея, якую ты робіш амаль усю гульню, калі скакаць у платформере непрыемна, гэта ж капзда. А, я там дзесьці кудысьці заваліўся. О, тут монеткі ё. А дзе мы? Ты хто такі? Дедус Мун. Як справа, Бэйн. Я спрабую трапіць у замак. Мое даследаванне гаворыць, што некранутая шафа знаходзіцца ў яго сценах. Наша мэта таксама прывяла нас у гэтае месца. Мы аб'яднаем нашы сілы. Цудоўна. Канал вядзе пад крэпасць, пад крэпасныя сцены. Возьми гэты падал. Я не памятаю, гэта, по-моему, падал. Тут нават, блин, разумныя сказы ёсць у адрозненне ад папярэдняй часткі. Вы што, тут пайшоў вясло, вось. Ну, і выкарыстаю каноэ. Цудоўна. І мы зараз у траіх будзем бегаць. Мяса яшчэ знайшлі. Каноэ выкарыстаць. Гэта атрымліваецца, я так разумею, гэта адна з гэтых штук. Мне трэба паглядзець, як яна працуе. Гэта палка, каб штурхаць ваду. А, ну вось каноэ. Добра, давайте пакуль яго не выкарыстоўваць. Агледзім яшчэ тэрыторыю трошачкі. Як далёка гэта нас завядзе? Ага, гэта ворагі. Я малайчына. Зараз нас заб'юць яшчэ. Альбо не. Давайте атакаваць вось гэтага левага. Тайро. Тайро атакуе. Пан Горма, у яго таксама свайго жэсты павінны быць. Маланка. Давайте вось правага. Цудоўненька. А у гэтага якія жэсты ёсць? Броня.
Угу. Але гэта даволі шмат маны. Давайте-ка пакуль проста яго атакаваць будзем. Выкарыстаем. Вось гэтага даб'ем. Амаль. Дабіваем левага. Цудоўна, наш першы вораг, якога мы нарэшце пераможам. Ёсць, справа мы разабраліся і цэнтральнага проста звычайнымі атакамі праб'ем. А, ён разлаваўся, ё-моё. Трэба было яго ў стан увесці. Толькі, на жаль, няма чым ужо. Ну, даб'ем ужо, не праблема. 6 костак знайшлі, 3 мяса і 3 антэны. Добра, антэны. Зразумела. Ні халеры насамрэч не зразумела. О, новае месца. Я толькі не разумею, замак-то дзе? Я па тыпу быў каля яго, і потым трапіў у ваду, а зараз я не ведаю дзе я. Банан знайшлі, цудоўна, без банана ніяк. Наше жыццё гэта банан. Халера, не туды. А, яно вышэй за нас. Неяк складана зразумець гэта. Так, вось гэта масток, я так разумею, з іншага боку і быў замак. Так? Ну так, замок тут і ёсць. Бяжым направо. У мяне было параўнанне для Хайлікса. Я зараз, каб яго узгадаў. Хайлікс у сваім сэнсе, дакладна пра першы, пра другі ўжо, ну, не настолькі актуальна, у яго ёсць усё ж такі унікальныя механікі, але гэта як па тыпу гульня, у якой сама гульня застаецца той же самай, знаёмай, ужо зразумелай, з той, якой вы... Ой-ой-ой-ой, загарэліся. Гульню, якую вы ўжо ведаеце, па тыпу футбола, напрыклад. Вось такі гуляеце вы ў яе дзіўна. Напрыклад, замест мяча у вас, не ведаю, там, кавун, замест гэтай самай травы у вас пясок, не ведаю, там яшчэ шкло можа. Ну, шкло небяспечна, давайте пясок. Гуляеце вы бейсбольнымі бітамі, замест таго, каб нагамі пінаць, і выдаюць вам не жоўтыя карткі, а бананы. Ну, вось прыкладна так. То бок, замяняе гэта футбол? Замяняе. Прынцыпова не вельмі. У астатнім усё застаецца на месцы. Так. Захаванне. Ёсць. Паплылі на каноэ. Вучыце як бейсбол. Ну, яны там кавунамі звычайна на пяску гуляюць. І бананы друг другу раздаюць. Адзін аднаму. Это ахоўнік? Ахоўнік. Давайте-ка іх. Я не ведаю, што кожны з іх робіць. Мне не толькі патрэбна магія, каб з імі разабрацца, я думаю. Але, ну, давайте скарыстаемся трошки. На левага накладзем статус. Ты, калі ласка, маланкай атакуй левага. Так, у нашага галоўнага героя слабасць зараз, яго могуць прабіць моцна. Мне толькі няма чым яго бараніць. Ну, давайте правага пакуль будзем біць. Блін, цэнтральны па ўсім б'е, давайте яго ў першую чаргу.
Каб я ведаў. Так. Права можа лячыцца, гэта важна. Будзем ведаць. Яшчэ якія жэсты? Браня. Давайте галоўнага героя палечым. Пенная браня. Яна адначасова палечыць яго і браню ему дасць. Альбо абарону там ад статусаў нешта такое дае. Вейн можа палячыць. Вось абарона. Цудоўна. Пакуль атака. Можа маланачкай. Давайте маланачкай. Яшчэ раз. На яе мана ўжо не хапае. Добра, у цэнтральнага проста б'ем. Пазбавіліся цэнтральнага і усе атакі ў правага зараз пайдуць. Зараджаецца. Спадзяюся, гэта ненадоўга. Не хадзі, каля ласка. Ёсць. 26 костак. Одна клетка стэма, 3 мяса, 2 антэны і одна гэта самае. Одно печыва. Цудоўна. Тут нейкая вязніца, якую я яшчэ не ведаю, як адчыніць. Зачынена. Вось мы накануе тое, што прыехалі, гэта не вельмі дапамагае. Давайте тады астатнія кавалак просто замка будзем абшукваць. Можа знойдзем ключ які. Ворагі. Хто мяне па мане ўвогуле? Па мане так сабе. Давайте. Ты. Гэта ману нам дае? Дае. Цудоўна. Давайте на ворага нападем. Стволовая клетка. Чорт ведае адкуль. Стэм гэта зразумеў. Ну, лепей не ведаць. У гэтай гульне, чым менш ведаеш, тым лепей сябе адчуваеш. Цэнтральнага будзем атакаваць, таму што ён атаку па ўсім будзе праводзіць. Оборону подвышаю свою. Не только болюча. Ідеальний замок, ідеальне підходить. Ми прийшли туди, куди нам потрібно. Для того, каб мацаватися. Правого вынесем. Тут без розницы. Кого у першую чергу, головне, каб їх стало менше. Есть. Знову ж собі трошки мани і здоров'я заберемо. Є ще один аховник. Ну добре, нехай протягують. Так. Не пам'ятаю. Гэта цэнтральны можа лячыць, правы нічога такога. Левы я ўсё яшчэ не ведаю, што робіць. Давайте левага вынесем. Усе атаки у левого пошли. Мне подается. Ага, он регенерацию себе включил. Не могу я его чем-нибудь таким моцным пробить? Не бачу. Треба его просто литерально пробивать максимально. На гэта мана не хопить. Добра. Просто будем бить тады. Оборону подняли на усіх. Я могу маланкой зараз дёбнуть? Давай маланочкой туди. Почекайте, до мене тут Котя прийшла. Чогось жадаю. Що такое? Нешта обнюхаю, быццам бы нешта новенькое тут з'явілася. Проходь, проходь.
Яна зараз літаральна поўнасцю перад маніторам, таму тут не вельмі зручненька мне. Усё, перадумала. Перадумала, што не патрэбна перад маніторам стаяць. Добра, атаку на левага, які працягвае рэгенерировать. Калі нам пашчаціць, яго павінна просто забіць пашкод... А, ну вось, зараз я яго і забіла. У сэнсе, хто з іх зараз зрабіў? Я магу паглядзець, не? Хтось з іх падняў левага. Ажывіў. Мне падаецца, гэта альбо цэнтральны, альбо правы. Давайте правага будем атакаваць. Блин, тут палячыцца яшчэ, насамрэч. Давайте броню на яго. На цэнтральнага нашага. Няхай палечыцца і абароніцца. Можа, статус дыме. Новая гульня нюхала. Да яна паглядзела, на во што мы гуляем, такая, ну яго вас. Я тут ні халеры не разумею. Так, а яны абарону паднялі. Мы працягваем біць у правага. Я не ведаю, нейкі з іх можа вяртаць да жыцця астатніх. Спадзяюся, што гэта не правы. Ну, што гэта быў наадварот правы, а не цэнтральны. Давайте у цэнтральнага зараз біць. Блин, яны задзяўбалі, яны лечацца яшчэ. Давай уже помры. Ёсць. Остаўся толькі лева. Я так разумею, гэты апошні ён толькі слабасці накладвае. За ўвесь час я не бачыў, каб ён мяне атакаваў. То бок яго можна, у прынцыпе, апошнім браць. Бо ён яшчэ лечыцца, рэгенерацыю вось гэту накладвае, які лечыць яго кожны ход па 25. Гэта да халеры. Мне прабіваць такую рэгенерацыю складана. З маімі пашкоджаннямі бягучымі. 34 косткі, 2 стволавыя клеткі, 4 мяса, 1 цястэчка і 1 антэна. Дык я яго вынес, яго вярнулі да жыцця. Яго доўга выносіць, і пры гэтым ён не такі небяспечны. Ну, то бок, я лепей вынесу тых, хто мне наносіць пашкоджанні, і у асабістасці той, хто вяртае да жыцця. Я ўсё яшчэ не ўпэўнены, хто з іх гэта робіць. О, новыя ворагі. Справа нейкі незнаёмы. Так, маны ў мяне ўжо амаль ніякай. Давайте... Цэнтральны будзе па ўсіх біць. Вось яго першым і атакуем. Тым больш, што ў яго не тое, каб шмат здароўя. Чым хутчэй мы ад яго пазбавімся, тым менш пашкоджанняў мы атрымаем. Ёсць. Левы будзе злавацца, калі мы яго атакуем, таму мы возьмем правага Эктралана. Не ведаю, што за ён. У яго ёсць контратака нейкая. Ау, затрута яшчэ. Блин, ну у мяне не той каб... Гэта дрэнна. Давайте палечыцца, няхай наш галоўны герой. Бо калі правіла, як у папярэдняй гульне, то як толькі галоўны герой загінае, мы адразу прайгралі. Ён споры яшчэ накладывае. Пачвара такая. Я толькі не зразумеў... А, на кожную атаку яго. Зразумеў, яго трэба наадварот магіяй прабіваць. Просто у мяне магіі няма. Усё, гэта моя асноўная праблема. Так, ёсць. Мінус 1 з персонажаў. І ўсё. Памёрлі. Это не страшно. Мы зараз выкарыстаем наше мясо, якое мы сабралі, косткі. І можа сабе паляпшэнне нейкі набудзем. Дакладна мы пойдзем зараз апрацуем гэтае мясо.
Я так могу тут забраться, не? Я так не працую. А хотелось бы. О, вы глядите, что тут у нас. Буррито. Добро. Я просто ждал проверить. Ну, проверил. Ни холеры тут нема. Ну, запустите меня, коляска. Что такое? Так, я могу перасунуться, и могу я... Вось, да VFX адразу. Каб мне не патрэбна было ўвесь шлях бегчы. Где там мосток? А, блин. Я пайшоў... Халера, я толькі зараз зразумеў. Давайте зараз пойдем у бойку. І адразу прайграем. Гэта будзе хутчэй. Я забыўся палепшыцца. Знойдзем любого ворага. Калі ласка, ворагі. Ты. Ідэальна. І першае, што я зраблю, гэта жест і знікнуць. Ой, не-не-не, назад. Жест. Зникнуть. Да, это не патрэбна было у асноўным. «14 мяса было апрацавана, і наш узровень здароўя падвысіўся на 14 таксама. Зараз мы адправімся ў горад, там набудзем рэчы. Так, і што з гэтага я магу набыць? У мяне 130 костак. Гэтага насамрэч недастаткова. Я магу набыць толькі сабе зброю новую. Давайте вось за ёй пойдзем. Мне падаецца, крама там унізе дзесьці была. Не? Блин, не тое. Усё ж таки я правильно ўсё забраўся. Там трэба было туды зайсці. Правильно, правильно. Так, вось яно. Мінус 16 хуткасці. Не падабаецца. Але... моц трошки вышэй, хуткасць менш, больш здароўя на 20. Цікава, дзе на Ревенс. Ну, можа заняты, можа просто лукаю на фоне зараз. Так, на гэта 170. Вось гэта было бы ідэальна здабыць. Давайте паглядзім, ці магу я апранаць розныя яшчэ пальчаткі вось гэтым. Так, у іх таксама аксесуары і пальчаткі ёсць. Тады мы возьмем просто набудзем ім усе па пальчаткі. А іх будзе трошки больш моцы. Раз. І два. Цудоўна. Ой. Вопратка. Вам по пальчатачкам. Ёсць. Цудоўна. Захаваемся на гэтым моманце.
Усё, можем зноў мы тэлепартнемся у жыццё пасля смерці. Пойдзем у замак. Ну, давай. Тут быў у жыцці пасля смерці трошкі дызайн перарабіць, бо... Ой-ой-ой, пачакай. Я не жадаю туды. Перарабіць, каб не патрэбна было так доўга бегаць да партала. У папярэдняй частцы, у першай частцы было бліжэй, і гэта было зручненька. Памёр, адразу тэлепартнуўся куды патрэбна. Так. Вось он, наша каноэ. Цікавы дзел, Амерыкі скінуў 6к на Хронокросс і знік. Ну, я яго не бачыў і на іншых стрымах, ну, не толькі ў мяне, так што я не ведаю. Можа, справы якого у чалавека з'явіліся? Заняты зараз. Бо і ў мяне... Зараз я трошкі зноў... Як туды трапіць? Я неяк зараз думаю над тым, што такога сюжэтнага наступнага пагуляць. Ну, пакрыху зараз у нас вялікія гульні былі, вось The Longest Journey сюжэтная, The Longest Journey скончылася. Зараз будзе невялічкі перапынак, можа, ну, па тыпу, можа, тыдзень я буду гуляць нешта, што пад руку будзе трапляцца, а потым там ззаду я прайду? Не, мне падаецца, там ззаду кудысьці забяр... Я не ведаю, куды я іду зараз там, я ж не бачу ні халеры. Упс, памёр. О, вы паглядзіце, цікава як. Цікавенька, добра. Можа, наступна нешта сюжэтнае, і вось узгадалася мне Хронокросс, якая працяг Хронотриггера. Магчыма, неблагі варыянт. Так. Это не абавязкова, што яно будзе. Я просто разважаю зараз. Я сам не ўпэўнены, што дакладна. У мяне просто так, што трапляе ў вока і на што ў мяне ёсць жаданне, ну, у што ёсць жаданне гуляць, але ж справа такая ёсць. JRPG-шкі гэта звычайна доўга і персона самы вось відавочны прыклад. Вось яны часта грындовыя, даволі часта. Персона таксама добры прыклад канкрэтна грындовыя РПГшкі, таму што нават у Хронотриггеры столькі грындзіць не патрэбна было. Вось, там літаральна адна сесія, можа, две сесіі грында і толькі проста каб падмацавацца. Вось, вельмі добры прыклад, калі добра зроблена. Так, жэстамі я не буду карыстацца, бо яны ману забіраюць. Давайце левага зноў жа. На ім сфокусуемся. Таму, можа быць, я бяру штосьці не... О, яго прадмет быў. Можа, я бяру штосьці не JRPG-шнае, можа, нешта іншае. Мне падабаецца ідэя з Dreamfall, The Longest Journey, то бок працягам. Але можа, варта зрабіць перапынак. Ну, па тыпу, нешта іншае зноў жа браць. Можа, не квест, а нешта гэткае... Ну, паглядзім яшчэ. Паглядзім. Я яшчэ сам не ўпэўнены. Так, у нас ёсць правы гэта які бафая, і як апынулася рэгенерацыю, яны у іх няма такога, каб магчымасць была рэгенерацыяй. У іх проста можа быць прадмет. Цэнтральны лечыць дакладна, не гледзячы ні на што. Давайте правага зараз заб'ем. Ён слабасць накладвае, гэта непрыемна. Можа зараз за адну ратацыю яго і заб'ем, не? Паднялі абарону. Яшчэ одна слабасць накладзена. Мінус гэты. Усё, слабасці накладваць на нас не будуць. Мікетик, мне падаецца, ён будзе нас... Ось, ён умее лечыцца. Мне падаецца, не толькі, каб у яго моцныя атакі былі. Таму на яго можна проста сканцэнтравацца. І гэта будзе простенька. Ёсць. 44 косткі няблага. 5 мяса, 3 антэны, сок, клеткі. Давайте паглядзім яшчэ прадметы, вось якія мы збіраем, што які кожны робіць. Бо, можа, там ёсць нешта карыснае, што я прапускаю.
Антенна що дає? На вершині масивного величезного монітору отдавайте антенни, каб увеличить моц чаржа. Гэта лячэнне. Бурыта таксама для лячэння больш. Лячэнне. Ну, мана, мяса для машыны, міні-крыстал. Калі вас узловіць у пастку, выкарыстайце гэта, каб вярнуцца на папярэдняе месца спаўна. Гэта цудоўна, то бок калі захраснем дзесьці. Так. Гэта каб вяртаць кагосьці. Ну, не тое, каб нешта перманентнае было з прадметаў пакуль. Там паглядзіць, там штосьці ёсць. Давайте на сцену забярэмся. Бо там у канцы нейкі прадмет, які я сабе жадаю. Я не ведаю, што за ён. Вось ты. І што гэта? Што я атрымаў? Окей, я нешта атрымаў. Яшчэ ворагі. Зараз 4. Давайте я вас пакуль пакіну на гэтым экране і хуценька адыду на хвілінку літаральна. Зараз буду.
А, я тут. Дайте-ка я хутенька яшчэ гук праверыў, каб упэўніцца, што ўсё ў парадку. Так, ёсць. Цудоўна. Музычка, калі што, музычка, на мой погляд, больш чыловая, яна больш такая стандартная. Нестандартная, яна больш звычайная, чым незвычайная. Папярэдняй было такі вельмі гаражна інді-рок з эксперыментальны, скажам так. Гаражна і нават інді-рок не падыходзіць. Не-не. Гэта была вельмі эксперыментальная музыка такая. Ну, нават не ведаю. Яна звычайная для эксперыментальнай. Для звычайнай музыкі яна незвычайная. І мне складана яе нават адзначыць, да якога стыля яна будзе, але карацей, калі вы памятаеце першую гульню, то вы, можа, зразумееце, пра што я. Вось, зараз яна больш такая стандартная. Калі не чысціў лядоўню ад старых прадуктаў цэлы год і ўпершыню туды зазірнуў, мабыць, гэта ты тады і ўбачыш. Так, яно так і выглядае. Я вельмі не рэкамендую гэтага рабіць. Так. У нас ёсць левыя і правыя вось гэтыя вочкі, наколькі памятаю, яны якраз такі могуць воскрешаць сваіх саюзнікаў, таму іх трэба ў першую чаргу выносіць. Давайте на аднаго з іх накладзем статус. Потым на іншага мы накладзем на левага маланку. А, гэта яго... Не, ён тады застанецца, не падыдзе. Давайте просто атаку звычайную. Будем выносіць левага. Блин, ён літаральна одно здароўе засталося, а? Зараз атака у правага. Цудоўна. Такім чынам, хутчэй за ўсё, яны не вярнуць нікога да жыцця. Потым атакуем дальняга сілам вога. Сілам вогі могуць слабасць накладваць на маіх. І каб яны мяне не забілі, трэба хутчэй ад яго пазбавіцца. І зараз у цэнтральнага. Я толькі думаю, з жэстамі яго лепей біць, не? А, ну тут... броня не, яна дорага каштуе. Давайте лячэнне, можа, на правага. Палячыліся. Вейн можа вось гэты статус накласці. Цудоўна, бо здароўе ў гэтага цэнтральнага, які памятаю, даволі нармальна. Так, вось 50. І ўсё астатняе... Альбо магіі дзёбнуць адзін раз. Не, магію прытрымаем, спатрэбіцца яшчэ. Зараз яго просто звычайнымі атакамі праб'ем. Цудоўна. Ёсць. 22 косткі, 5 мяса, клеткі, 2 антенны. Вораг я бачу. Што-небудзь яшчэ ёсць? Таксама вораг. Злева незнаёмы новы Пулман. Добра. Но ўжо пачынаем з правага, таму што калі я не буду, то ён будзе воскрешаць новых. Трэба да яго пазбавіцца. Ёсць. Пулман падваяецца. Гэта дрэнна. Давайте-ка да яго пазбаўляцца хутчэй. Блин, цэнтральны яшчэ б'е. Давайте цэнтральнага заб'ем, бо ён будзе балючы. Ён па ўсіх б'е, чым а нас і так уж даволі шмат. Ёсць. Мінус цэнтральная. Пулман падваиваецца зноў. Б'е нас па твару. Балюча б'е нас па твару. Давайте броню на правага нашага. Гэта павінна яго выратаваць часова. Так, ёсць. Ну давайте пазбаўляцца ад пулманаў. Не халеры ў здароўя.
Мінус пулман. І позбавляємося до з правого почнемо. Знову подваивается. Жах який. Не той, каб ёсць чым іх так нормально хутенько забіць. Давайте за гэта статус накладзем. У мяне няма ніякіх станаў, таму гэта таксама не рашэнне. У цябе няма столькі віна. Ну, яшчэ прыкладна 1,5 гадзінкі. Мінус правы. І цэнтральнага зараз поўнасцю ўсё. Блин, ён падваиваецца, а? Халера. А, вы глядзіце, калі ён падваиваецца, ён захоўвае зніжанае здароўе. Усё, зразумеў тактыку. Трэба не забіваць аднаго, трэба зніжаць па здароўю ўсіх тых, хто ёсць. Тады, калі яны будуць падзяляцца, у іх будзе агулам менш здароўя. Як слімак, так, ідэальна. І добра, што ў яго здароўе капуецца. То бок мне патрэбна было біць, калі ў наступны раз я яго пабачыў, адну атаку я ў яго проста кінуў. Таму што ўсе клоны будуць мець тады меншая колькасць здароўя. У прынцыпе, можна яго і фокусіць та ў пачатку, бо ён зараз заняў больш часу, чым астатнія ўсе. У меня такое подозрение, што мы ідзем туды, куды нам патрэбна. Давайте вяртаемся назад. Там была одна дверь, якую я не проверил. О, погляди-ка. Не тут. Десь там унізе. Вось гэтае месца, я так і не зайшоў. Что вы такое? Гульнявыя аўтаматы нейкія? А ты что такое? Это ключ от вежы, мне патрэбна ён. Вось нейкая пячора, у якой я, в прынцыпе, магу знайсці. Так, лячэнне мы па краху гэтых пазабіваем і сабе здароўе вернем. Только я не пойду, куды мне гавораць адразу, я буду шукаць, куды я могу згарнуць так. У бок. Во, вось ты што. Добра. Подобрали предмет. О, право нейкі. Вы паглядзіце, он падобны да Вейна. Ты хто такі? Варпо. Не ведаю, хто такі. Давайте левага зноў, каб ён нікога не вярнуў да жыцця. Куды ён знік? Ну добра, давайте правого. Не халерую яго здароўя. Самазнішчэнне. Уоу. Ён адразу забіў майго персонажа. Просто выбухам. Мне трэба было ў яго, я так разумею, магіяй можа біць. Один здароўя атрымаў пасля бойкі. І ў мяне ёсць, можа, я магу выкарыстоўваць... Так, я магу лячэнне выкарыстаць. Так, у мяне было вось гэтая броня. Не магу яе па-за бойкай? Не, не магу. І гэта таксама. А чаму я не магу выкарыстоўваць жэсты гэтая па-за бойкай? Гэта ж херня нейкая. Ну, добра. Бананы... І зноў жа не магу выкарыстаць. Чаму я не магу выкарыстоўваць прадметы па-за бойкай? Гэта ж так натуральна. Добра, падчас бойкі буду выкарыстоўваць.
Што б я не рабіў, нікуды я так згарнуць моцна не магу. Толькі туды, куды мяне дрот вядзе. Ну ладно. Не і не. О, ось адзіны аўтамат, які працуе. Не халеры сабе. Пытанні былі наконт платформера, вы глядзіце. З'явіўся платформер. А як я павінен туди заскокнуть? А, у меня есть двойный скок. Удобно. Ага, не могу атаковать их, добро. У скокну так само. Момент. Это персонаж больше симпатичный. О, захование ее. Нам потребный спин-офф про High специально только двумерный. Ага, я могу стрелять еще. Цудовно. Тут не пройти. Упал. Кайфецкие, насамрэч, я не ведаю, не дзіўны зараз раптоўна платформер такі кайфовенькі з музычкай. Нешта ў гэтым ёсць. Не, трэба праз верх. Я ж не разумею. А я могу неяк? По типу. А. Не разумею. По типу униз неяк, не? Перакатвацца магчыма, добра, але ж. А, у момент, калі ўсё. Вось так уверх можна і заскокнуць. Добра, нічога шмат не дае. Мне ты Егора и там уже разрывая. Так, уверх мы вось так можем. Давайте у правый бок проверим яшчэ. Я улево там пройшоў уже, а справа невядома что. А ты что такое? Ага, и гэтых забить немагчыма. Ау. Не-не-не. Тут захаванне ее, а там захавання няма. Блин, давайте назад. Я не ведаю, просто я шукаю месца, куды мне не патрэбна. У першую чаргу. Каб усё даследаваць. Тут неблагі музоны. Я скажу, вось гэты момант з аркадным аўтаматам увогуле ачмурэнна. Ой, памёр. Добра. Кайфецкі. Мне падабаецца гэты момант. Так, ворагі зноў вярнулі ўсіх.
Так, і що тоді? О, блін, і мгновенно помираю. Холера нейкая. Не буду уже забивать в этот раз. Просто откочим. Я не зовсім розумію, що мене забиває там. А типу, що докладно моя проблема. У чим моя проблема докладно? Я так розумію, може гэта ось червоненькая штука, так? А, блін, ось крануў тою чырвоненькую і ўсё, гэта мяне забіла. Трэба, можа, знізу наадварот падыходзіць, каб чырвоненькая забіць. Ой, кануў. Я ўжо гаварыў пра гэта, але музыка другой часткі не настолькі эксперыментальная, як у першай. Или гэта мае сэнс. Яна там не зусім яна не эксперыментальная, потому што ёсць эксперыментальная, рэальная эксперыментальная, таму як бы ёй яшчэ далёка да гэтага. Але яна хутчэй такая по тыпу, ну не, ну часткова эксперыментальная ўсё ж таки. Не ведаю, складана. Вось тут же яна такая даволі стандартная, скажем так, незвычайная для так агульная, калі вы прызвычаіліся да чагосьці. Што гэта такое? Вось ён забівае, так? Бо калі я ад яго, блін, вось калі б зараз я ў ваду не трапіў зараз, то я бы ад яго пазбавіўся, і ў мяне ўсё добра было бы, я там зверху мог бы скакаць. Мне цікава, што злева, я не магу утрымацца. Прадказальна эксперыментальна. Ну, такая. Есть просто эксперыментальная музыка, якая выкарыстоўвае ўвогуле тое, што не падобна на інструменты нават. Ну, то бок, калі эксперыментуюць з самімі сваімі спосабамі, як атрымліваць гук. Вось гэта можна назваць эксперыментальнай музыкай. Вось, нейкія незвычайныя інструменты. Там жа былі даволі, гэта звычайныя, па тыпу такі трэш, гаражны рок, можна сказаць нават. Не ведаю, тэрміналогія не вельмі ўдалая. Так, ад гэтага пазбавіліся. Ага, ён перараджаецца, я толькі часова яго вырубаю. Добра, гэта не працуе тады. Мне трэба проста падбіраць момант, калі я магу прайсці, і ўсё. Ага, і калі карнаю... Не, гэта не варыянт, я думаю... Не, можа, там можна как неяк заскокнуць, але гэта хардкорна неяк. Нечакана для гульні. А якія аналагічна абсурдныя гульні ты ведаеш? Складана сказаць так-то. Калі сказаць проста незвычайныя, не такі прям супер незвычайныя, я бы назваў ботанікулу. Яна не пра абсурд і незвычайнасць, але пра свой проста асабісты візуальны стыль. Фіренхангер. Ну, Фіренхангер гэта ўсё ж такі даволі ўсё проста з ім. Ну, ён, я не ведаю, яго складана назваць незвычайным. Добра, вось гэтыя чырвоненькія і забіваюць мяне, я толькі зараз гэта зразумеў. Вось таму я і паміраю там заўсёды. Ідзем управа, бо там мяне блакуе тое, што я не магу выйсці ніяк зараз. Магчыма, мне патрэбна спачатку дзесьці пазбавіцца ад гэтых ворагаў. І толькі тады я магу працягнуць. Вітаю, Найнрэванс. Без праблемаў, без праблемаў. Ты заўсёды можаш паглядзець у запісу, гэта ж не абавязкова. Так, ты прапанаваў, але ж гэта ж... А, блин, холера. Это что прилетело? Не-не-не-не. Сам свет дастаткова незвычайны і гісторыя. Згодны, так.
Але у некаторай межы нармальнасці, па тыпу, наколькі дыск Elysium можна назваць нармальным. Ну вось, напрыклад. Дыск Elysium у шмат у чым, не гледзячы на сваю незвычайнасць, ён усё яшчэ у межах, скажем так, разумнага. Ай, блин, ляціць у гэтая халера. Я не разумею, адкуль яна ўзялася. Да блин. О, я перажыў гэта. Добра. А як мне тады забрацца і працягнуць гэта, я не разумею. Так. Як гульня на ўзроўні першай часткі, лепей. Лепей у чым? Візуальна яна засталася тым жа самым, ну, тым жа самым. Зараз мы літаральна падышлі да аркаднага аўтамата і спрабуем атрымаць ключ да вежы. Вось. У ёй больш сэнсу, нягледзячы на тое, што ўсё яшчэ ўсё бессэнсоўнае, але хаця бы з табой размаўляюць не толькі тэрмінамі рандомнымі, а спрабуюць нейкі сюжэт распавесці, хоць трошкі спрабуюць. Вось. І геймплей адчуваецца прыемней, бо ёсць элементы, якія незвычайны для JRPG, то бок яна стала больш свае асаблівай. Гэта круто. Я люблю абсурд, але часцей сустракала яго на экране, а вось з гульнямі неяк складана прыгадаць. Складана прыгадаць, насамрэч. Я вось задумваюся, я думаю, калі пашукаць, такога можна знайсці, просто складана. Мне падаецца, знакамітых праектаў не той, каб шмат. Давай зразумеем, што такое норма, атуль пойдзем. Добра. І вот гэтым складана, потому што норма ёсць такая вельмі суб'ектыўная рэч. Я могу іх прапусціць вось тут? Так, я могу... я могу тут хавацца, цудоўна. Так, калі гэта так... А чаму яно з'яўляецца зноў? А ну, знікні. Зараз мы тую знішчым, каб яна не перашкаджала нам потым. Ай, упаў. Тут я не даскачу. А не магу, вы глядзіце. Я з самага пачатку мог даскачыць. А мне аркада больш падабаецца, мо толькі старыя... Аркада больш падабаецца. Вось тут яно неяк прыемны рэжым. Я говорю, патрэбны асабісты спін-офф Hylics толькі аб гэтым. Але мне падаецца, вось у мяне праблема ёсць з аркадамі, ну, з гэтым самым, з платформерамі у асноўным, у тым, што яны візуальна, яны ўсе адзін на адзін для мяне падобныя. Ну, з рэдкім выключэннем, але, ведаеце, калі бачу што-небудзь такое ў 3D, я такі, уау, як незвычайна. Калі бачу гэта ў аркадзе, я такі, ну, і што такога? Зусім звычайная рэч. Я магу на яго... я магу карыстацца ім. Гэта падказка, добрая. Я могу вось так скокнуць на яго і скарыстацца ім, каб скокнуць вышэй. Знайшлі буріта. Персонаж падобны на каточка. Ну так, ён прыкалдасны. Зноўку Пакман. Ну, па тыпу. У мяне ўсё ідзе з параўнаннем з Сонікам. Ну, па тыпу Сонікам, альбо... Як же ён? Альбо Супер Маріо. Вось, такое. Я такі, ну, блин, а што вы мне прапануеце? Геймплей, розніцу геймплея ты не побачиш, ну, по типу на скриншоте. Скриншот будет, блин, да что ж такое? Геймплей надо же для визуальной наш не будет розница до этого. Тому и оценивать их розницу поміж двумя платформерами вельми складана. Тобі ж ніхто не скаже, що Dead Cells насамрэч увогуле не про платформер, наприклад. Я ось такий приклад приведу. А ты что такое? Да, блин. Неприємно. Есть. Тут заховались, а можно вниз падать просто и тут доследовать эту участку. Монетку эту можно было только со смертью собрать. А почекайте-ка, может я могу разбивать гэтые шипы? Я только зараз зразумеў. Ну, Пакман просто ж не гэта самае, не платформер. Я про гэта.
Не, гэта я змяшаць не магу. Норма ў кожным свеце свая, яе трэба даследаваць і прыняць. Прымяраць усё на нашу гаўняную рэчаіснасць найбольш нудная стратэгія. Згодны, такая глыбокае разважанне можна тут пачаць. Як з гэтымі... пачакайце-ка. Блин, реально, я ж могу просто пролетать сквозь их. Ёпарст. Мне ж я не подумал дагэтуль. Можа і там я мог праскочыць неяк. Наверх я туды так просто не заскочу, на жаль. Толькі калі зверху упаду. Чип і Дейл яшчэ. Ну вось, так. У прынцыпе, пачынаючы Супер Марыо. Вось. Я гляджу на платформеры, і мне з гэтым складана. Не глядзячы на тое, што мне яны падабаюцца. Вось, я не магу сябе заставіць у іх так вось, ну, у мяне не бывае такога, што я пагляджу і такі, вау, чмурэнна, я жадаю гэта пагуляць. Не, такога не будзе. Яно хутчэй выпадкова атрымліваецца. Неяк. Вось як зараз. Нечаканы платформер. Так, за тымі мячыкамі небяспечна. Але... Ау. Давайте скарыстаемся тым, што ён лётае ў розныя бакі. Ён не кантралявана разлятаецца. Давай. Ён не жадае паміраць. Так, давайте паспрабуем праз верх. Вось тут. І можа нешта забярэм. О, новае месца. Тут яшчэ можна сабраць. І там злева, калі скарыстаюся ў наступны раз. Вы глядзіце, узяў і абышоў просто. Эту пачварку. Вось, забраў, можна і паміраць зараз. Альбо не. Усё яшчэ не памерлі. Дзіўна. Ой, зараз памерлі. Тургара можна узгадаць. Так, неблагім. Вельмі неблагім. Ну, калі ўжо браць ад тых жа распрацоўшчыках, гэта Амор Утопія, ўсё, ну, іх дзве гульні. На жаль, другую не гуляў, і Тургар не прайшоў. Незвычайна даволі гульня. Але крутая. Адзінае, што папярэджваю, гэта расейцы. Гэта студыя Ice Peak Lodge называецца, калі каму цікава. Давайте максимально далеко тут завалимся куда-нибудь. Поглядим, куда мы забраться можем. Упали. Блин, дрэнное место. Можно пробраться праз верх там, спрабаваць. Нечакана здаравенны ўзровень, я скажу, аркадны. Я думаю, зараз ён будзе по тыпу просто паглядзіце, мы яшчэ і вось так умеем. А ён такі, не-не-не, я буду паўнавартаснай гульнёю ўнутры гульні. Блин, мне трэба было дэш выкарыстаць. Ну і ладно. Не, тут... Калі сюды трапляеш, ужо капзда. Само по сабе. Так.
А як мне тут форму забраться, не померьте. Вось гэта яшчэ пачвара сколько бесіць. Так, я могу сюда хоть где-нибудь захаванне нейкае знайсці? А ё-моё, тут яшчэ страляюць. Не халера непросты ўзровень. Оу. Шэй. Захаванне ёсць. Ну, нічога не паробіш, я згодны. Ну, ёсць унутраны канфлікт за гэтым. Ёсць. Так, блин, а як мне тут сюди Добра. Это забивается так. Я туда не доскок. Ну так просто мне отрымливается только вось калі справа ісці. Только так я могу вверх трапить. Ёсть, заскочил. Ёсть захаванне. Яшчэ мы можем упасть зараз униз и там померти где-нибудь. Пожалуйста, забей нас. Ось ты давай. Наверх отправимся, не будем скакать. Кто дома? Я могу вось тут пролезть? Не атрымалася. Чакаем их этого чырвонага. Ой. Ёсть. А это что у нас? Мы яшчэ полетели кудысьці. Ё-моё, паглядзіце. Добро. Банан. А ты что? Окей. Космічны корабель улетел. Я так разумею, на гэтым аркадным узроўні яшчэ паўным-паўну розных мест было насамрэч. Ну, якія можна было бы праверыць. А мы гэтым уже займацца не будем, бо мне падаецца, там можна яшчэ шмат часу пабавіць. Ідзем па дроту назад. Калі ласка, аддавайце сваё здароўе і ману, яна мне спатрэбіцца. Дзякуй. У любом выпадку, нават самую звычайную гульню можна незвычайна праходзіць. Так, на гэтым і жывуць спідранеры. Ёсць у нас ключ ад вежы. Цудоўна, мы можем зараз праз верх пралезці. Мы можем... Так, вось сюды наверх трэба пралезці нам. Там быў праход нейкі. Мы гэтага не краналі. Давайте яго пераможам. А то што ён тут стаіць такі? Вось наш левый вораг, які можа падзяляцца. Давайте у яго рэзка херакнем чым-небудзь. Мне цікава, калі яго жэстам ці атрута на яго будзе працаваць. Не, давайте просто яго атакуем. Як мага больш. Можем нават маланка яго б'ем. Давайте маланку на яго патрацім.
Ёсць. Калі ён зараз падзеліцца, а ён не вырашыў падзяляцца, то зараз мы яго і даб'ем. Ёсць. Вось у гэтага чырвонага, наколькі памятаю, яго лепей за клёнамі толькі біць. Бо інакш ён адказвае неяк балюча. А, ну вось, ён у любым выпадку адказвае. Давайте атакаваць яго далей. Ён усыпляе ўсіх, у тым жа ліку і сваіх саюзнікаў, што дзіўна. Можа, неблагая тактыка гэта усыпляць яго і ну, першым яго забіваць, таму што ён будзе усыпляць астатніх, і тады астатнія не будуць хадзіць. Вы просто бярэце, забіваеце яго, і потым ужо ўсіх астатніх можна браць. Так, я гэта разлаваўся. Ёсць. Нескладаная бойка. Але трошки атрута нас б'е, давайте паглядзім. Можа трэба палячыцца. Давайте прадмет нейкі з'ядзім. А, я ж не магу есці па-за бойкай. Вось гэта мяне больш за ўсё здзіўляе, што у такой гульні нельга ўзяць і проста выкарыстаць прадмет. Ну, гэта ж класіка для JRPG. Я там могу долететь? Давайте. Оп. Забрали. Тут мы так само забрали. О, низ. Удобно. Круасан надоеться, так нічого не пожреш уже. Ёсть. Выкарысталі ключ, і тут у нас... А, можна у самы-самы низ праваліцца. Не, давайте мы яшчэ вверх агледзім. Мы ўсё яшчэ не ўсё побачылі тут зверху. Так. Таго дальняга. Астатняя слабасць накладываю. Вось гэтыя два чорненькіх яны будуць слабасць накладваць. Правы будзе атакаваць усіх, што непрыемна. А чырвоненькі ён будзе ўцепляць усіх. Таксама і сваіх. І тут пытанне, што лепей, атакаваць чырвоненькага альбо сканцэнтравацца на астатніх. Бо я не ўпэўнены, што чырвоненькі вельмі небяспечны, калі яго не атакаваць. Давайте палечым нашага галоўнага, каб ён не памёр. За вось гэтага хлопца мы выкарыстаем маланку зноў. Амаль забілі, цудоўна. Пайшлі аслабленне. Можна скарыстацца жэстам, які я выкарыстаю на вось гэтага левага. Блин, натрусили. Неприемно, неприемно. Ого, яшчэ пайшло лячэнне. Так, давайте, трэба нейкі план. Зараз мы ходзім за нашага зялёненькага, я не памятаю, як ён, Дедус Мулн. У яго яшчэ мана ёсць, ён аслаблены зараз, і у яго ёсць броня заклёна. Я думаю, накласці яго на нашага саюзніка, тады ён здыміць яго статусы і яшчэ выратуе яго па здароўю. Наш правенькі ўсё, палячыўся. Статусы яму гэта не зняла, я думаў, што здыміць. Так, давайте сілам вога гэтых выносіць. Кагось з іх дакладна патрэбна ад іх пазбавіцца, бо іх занадта шмат. Усе атакі ў яго.
Ну так, левый отправіўся ў рэгенерацыю, можна нават і забіць на яго, пакуль рэгенерацыя не скончыцца. Мінус гэтым. Так, атрута. Давайте на Эктрлана. Ось і перенеслася, зараз ён усіх усыпіць. Ага, ты прачнуўся. Магу я неяк палячыць цябе? Ёсць. Плюс абарона яшчэ будзе. Мне падаецца, застаецца толькі Эктралана гэтага атакаваць. Зараз, пакуль то ўсё яшчэ рэгенерырую. Ёсць. Мінус Эктралан. Іншы вораг спіць. І мана ў мяне няма, таму выбара не тое, каб шмат. Давайте яго атакаваць ужо тады. Ну все. Конец бойки. Мне падаецца, нормальны костак мы так набраліся за паход у гэты раз. Трэба паглядзець. 410 костак. Так, мы можам сабе новую зброю набыць. Альбо нават вопратку. Зараз апынецца, што я літаральна іду туды, куды мне патрэбна зноў. Не, что мне подсказывает, что мне сюда потребно. Давайте вертаться. Не-не-не-не. Пойдем, упадем там у самой несвежей. Блин, зачитался комментар. До речі, на дні океану існують такі почварні організми. Які докладно? Ось такі, за яких ми гуляємо зараз? Ну, нешта яны не атакуюцца. А, вы не павінны, вы як раслінкі нешта такое. Ну давайте вниз. Ху-ху-ху. Воу. Што, сюды? А калі далей? Зразумеў, окей, добра. Гэта наш хуткі тэлепорт, скажем так. Што гэта гульня не такая і дзіўнае ўпраўнанне. Угу. Окей. О, які там прыхажу. Не, давайте пакуль не пойдзем да яго. Я магу тут абраць нешта яшчэ? Зашуць нешта. Тут мы не патонем. Ну добра, пайшлі размаўляць з галоўным. Я Виевакс. Ага, добра. Нішто не спыніць Хайлем Ксілема. Ну добра, як скажаш. Дзе музычка? А, вось пайшла. Спецыяльная босаўская музычка. Трымайцеся. Наконт музычкі, мне падаецца, я сцішаў гульню. Мне падаецца, занадта сцішыў, бо папярэдняя трошки напружвала у першай частцы, і я чакаў такога, што і будзе. Я назад вяртаў. Hearts of Iron 4. Cloud Mod атрымлівае 2500. Добра, дзякую вялікім этой горай. Так, у першую чаргу трэба разабрацца з яго дапаможнікамі, бо калі яны яго будуць лечыць, што я з гэтым зараблю, правильно? Давайте звычайныя атакі, можа, выкарыстаем пакуль. На жаль, у мяне няма нейкай атакі, якая бы біла па ўсім цэлям. Это было бы цудоўным дапаўненнем да гэтага. Мінус 1 Тайра.
А чаму так... Вейвакс атакаваў, таму так балюча. Нашаму сябру дастаецца. Давайте палечым нашага сябра, але насамрэч просто броню на яго накладзем гэтую. Вельмі карысная. Усё, яго максімальны запас здароўя вырас да 120, і яго зараз не вельмі карысна атакаваць. Ага, яны прызываюць яшчэ саюзнікаў. Знішчаем іх. Мінус. Зараз ад правага пазбавімся і можам спакойна сканцэнтравацца на Вейваксе. Ну, амаль жа, ну што ты не памёр, а? Давайте накладзем лячэнне вось на гэтага і абарону. Оу, только не говори, что по усім. Одного забили. Пачварна. Лечимся. Ты выкарыстай рэч. І... Поднять можа. Ой, Soul Sponge. Ось тебя поднимем. Оживили. Блин. Пачаў рэгенерацыю зноў, пачварка. Усе атакі на гэтага. Лячэнне патрэбна зноў. Маланка была бы цудоўна ўвогуле. Давайте сам маланкай таго даб'ем. Ёсць. Ты выкарыстай, калі ласка, прадмет. І палячы на 75 бананам гэтым нашага галоўнага героя. Кайфы? Лячэнне, магчыма, патрэбна вельмі актыўна, бо балюча б'е. У мяне ёсць што-небудзь, што здымае гэта? Так. Вось гэта лячэнне будзе. Выкарысталі прадмет. У Вейвакса 180 здоровья. Это будет проблемой. Я думаю, што трэба выкарыстаць прадмет яшчэ. Працягваем. Выкарыстоўваем вось гэта на нашага сябра. Няхай ён не працякае. Зараз галоўнаму герою дасталося. Калі ласка, на сябе выкарыстай, можа, не буріта. Я шукаю, чым бы таким скарыстацца. Рэгенерацыя даволі моцная, доўгая. Але... Ну, давайте рэгенерацыю на галоўнага героя, каб ён не памёр. Ствалавыя клеткі гэтыя. Галоўны герой у бяспецы. Усё, можам працягваць проста атакаваць. Мы яго зараз звычайнымі атакамі праб'ем проста. Не складана. Што ты там жрэш ужо, босс? Не патрэбна. Ну так, взял себе, сажал нечто, подлячился, что такое. Мы не у Скайриме. У Скайриме, блин, можно взять и за паузу еще сожрать, что в инвентаре есть. Или это только галоўному герою дозволено. Так,
59 костак, 10 мяса, усялякага і ключ самае галоўнае, я так разумею. І мы можам вызваліць тых, хто будзе там у турме ў самым пачатку. Добра, бяжам у турму тады. Тут жа няма нічога больш. На першы погляд няма. Маленькие пошварки, давайте их побьем своей пальчаточкой боевой. Так, Аргана, этим мы займаемся. Летим. С небесов литерально спускаемся. Я только не памятаю, где они были. Моя единая проблема. Тут? А, нет, это аркадные автоматы. Это... Не-не-не. А, вось тут. Усё згадаў. Ось она турма. Натискаем на кнопку и усіх вызвалили. Это можно побить. Вы кто такие? Магнат нового мудула. Так, калі ласка, тебя выпускают. Цудоўныя навіны. Я бы ждал вертаться до своего трона. Жди мой палац. Добра, я отправили в палац. А ты кто такі? Гэта вось з кавярні мужик. Кавярня працую зараз у горадзе зноў. О, я выпал. Куды я приземлюся? Я знайшоў сакрэтнае месца, людзі. Я у турме просто прайшоў сквозь сцяну і упаў самы низ. Кавун? Ну так, это ж так працуе. Кавярня кавун. У кавярні ж кавуны продаюць. Это ж логічна. Так, левага. Бо ён распаўсюдзіцца, тут усю лакацыю займе. Давайте яго ў першую чаргу. Ён нас пашлёбаў па твары. І ў прынцыпе ён... Ну давайте даб'ем яго. Няхай, каб ён не дзяліўся. А, у кавярні працуюць кавуны. Вы бачыце. Вось зараз гэта мае сэнс. Выносім правага, таму што ён нас будзе аслабляць. Ну і що, абарону падняў, лячыцца пачаў, ачмурэў. Так, выкарыстаем тады заклён. І трошки полечимся. Ну все, мінус разобралися з гэтым. Можем біць у цэнтральнага. Бо як толькі яго б'еш, ён злуецца. І лепей яго на потым пакідаць, пакуль ён не разлаваны. Яшчэ одна групоўка ворагаў. Так, жесты давайте на вось гэтых першую чаргу. Бо яны будуць лячыць і прызываць яшчэ ворагаў. Чым раней мы ад іх пазбавімся, тым лепей. Ёсць. Амаль мінус тайра. І готова. У нас засталіся, зараз зноў уже буду атакаваць у першую чаргу чорненька, бо аслабленне гэта непрыемна, толькі падвышае атакі, якія нам праходзяць. У мяне нешта адваліўся чат. Дайце мне момент. Ёсць. Вярнуўся назад. На место.
Мінус. Застаўся толькі разлаваны гэты правы. Так, і варта лячыцца зараз? Не, думаю, не варта. Давайте просто полностью атаками усімі пройдемся і яго завалим. Няхай он там злуецца. Мне бы няблага было бы вяртацца ў горад. Вярнуцца. Бо ўжо костак накапілі. Можна і брані сабе можна набыць. Як мінімум зброю. Зброю было бы цудоўна палепшыць. Окей. Тут можна яшчэ ўніз адправіцца. Давайте ўверх скокнем, паглядзім, што будзе. Там тэлевізор? Добра, глядзім у тэлевізор. Новый заклён. Time Sigil. Цікава. Што ж за ён? Так, жесты, Will. Time Sigil. Так, наносить пашкоджанне і накладае статус лагі. Літаральна, лагінг. Ну, лагаць ён будзе. На цель на 3 хады. І з-за чаго ён пачынае хадзіць апошнім. І засыпае пасля таго, як эфект сканчаецца без перашкодаў. Боссаў нельга усыпіць. Цудоўна, неблагі варыянт. Неблагая магчымасць. Самые непрыемныя цэлі, вось іх. Ага, вось што адбываецца. То бок мы вось тут вылазім. Ну, в прынцыпе, турму там мы ўжо пачысцілі, правильно? Нам-то што? Мы можам бегчы ў горад назад. А точка не знайшлі, не, на жаль. Это задача з зорачкой. Потому что я их забиваю. Зараз нешта так зацікаўлена, их просто беру и разбиваю, а потом разумею, что на халеру, калі яны мне толькі здароўе даюць. Так, трэба неяк вярнуцца. Так. Сюда не патрэбна. Вось у гэты бок. Ну, ёсць, выбраліся з замка. З замкам мы скончылі. Не-не-не, не падай. Алера, придется обходить. Я жду, погоди, что дома версия есть. Ну гэта літаральна шлях назад. Можа быць, это шлях назад. Я мог бы скарыстацца ім, каб до конца даляцець, вернуцца ў горад. Давайте паспрабую. Ляцім. Ці дабяруся? Далячу, не далячу? Ідэальна, яно літаральна пад гэтай разлічана. Кайфы. Ну вось, за 2,5 гадзіны мы один квест зарабілі паўнавартасна. Мы схадзілі, прыйшлі ў горад, даведаліся, што ў іх тут праблемы нейкія. Лідар іх знік, і без кавярні яны жыць не могуць. Выратавалі кавуна, кавярніста, і выратавалі іх караля.
Так, гэта... Угу. Я не уверен, гэта прадмет, аж бо што гэта такое? Не, мне падаецца лепей зброю набыць усім, бо зброю у нас горш, і яна там не такая дарагая. Бо гэта літаральна 300, і ну, аднаму персонажу мы там набудзем гэты прадмет, а ўсім астатнім невядома, як мы што мы з гэтым рабіць будзем. А, гэта ж халера, а не, пачакай-ка. Вот это за 170. Давайте их 3 штуки набудем. Раз, 2 и 3. Удобно. Так, оденье. Раз. Кожному з їх апранем новые. На жаль, на броню у нас не хапае паўнавартасць. Наверное, там каштуе 300. Это занадто трошки. Так, і тут кавярня павінна была быць. Вось ты, по-моему, кавярня, не? Вось ты. Так, дакладна. Угу. Кава вяртае нам 50% волі і здымае статусы. І кава вельмі танная. Можна набыць яе шмат. Давайте яе набудзем на ўсё, што у нас ёсць. А, яшчэ саюзніка вяртаць да жыцця 12 каштуе, таксама танна даволі. Мультикофе, што гэта? 50%. Ага. А, ёсць мультикава, якая на ўсіх прям. Кавунная капучына, так. Кавалачак кавы. Дае статус по типу статус под кафой, боже, кофейнейтед статус, то бок под кавой в огуле статус. Так, это нельга чыніць. Было бы няблага, там і калі ёсць, калі апрануты такі прадмет, хоць і зніжае максімальны запас здароўя, але дае бонусы. Даволі моцная. Можа быць, не ведаю, што гэта за статус. А, можа, хутчэй за ўсё, гэта статус не дае заснуць. На нас яго нельга тады накласці. А вось і дверых. Новы крызіс у іх. Даўно-даўно, калі тыран Гібі быў пераможаны, кавалак прыйшоў да тое, што засталося Ремнант. Гэта тое, што рэштункі. Не. Ну так, не. Гэта тое, што рэшткі. Рэшткі выжылі і прыйшлі і трапілі да нас. Мы назвалі іх Гібіленд. І мы зразумелі, што іх немагчыма знішчыць. І таму мы схавалі ў далёкім сховішчы. На жаль, лакацыя сховішча была... Агенты Адазейра даведаліся пра лакацыю сховішча. І зараз яны працуюць над тым, каб адчыніць яго. Вазьмі ключ ад докаў. У паўночна-заходняй частцы этого горада ёсць лесвіца да лётаючага карабля. Ён дазволіць табе даляцець да сховішча на поўдзень адсюль на востраве Фогласта. Угу. Вам лепей узяць з сабой яшчэ мануал летучага карабля. Бо ён будзе ў нашым інвентары. Магчыма, вы сховішча ўжо адчынілі. Нейкі злодзей адчыняе сховішча, у якім схаваны рыштунак гібілета ворага з папярэдняй першай часткі.
Вось дасталі гібілета са сховішча. Ці можа не на канапе 100%. Сумнявацца ў тым, што ў гэтай гульне штосьці немагчыма, гэта глупства. Так, гэта нельга абысці. Ну, добра. Ідзем шукаць. Ён сказаў, па паўночна-заходняй часткі гэтага горада можна знайсці пад'ём да лётаючага карабля. Ключ ад докаў. А ты хто такі? Вы глядзіце, у нас ёсць карабель. Ну, кайфы, а? А як лётаць? А, ось, знайшоў. Ну, нормалёк такі, а? Кабзда недооценивать гэтую гульню. Вось ёсць далёкі нейкі востраў. Тут ёсць нейкія замкі яшчэ. Там ёсць далёкі востраў, да якога мы так скокнуць не маглі. І вось там вызвалілі якраз, ну, далёка вось бачна, сфера нейкая. Вось там вызвалілі гэтага. Забыўся ўжо, як ён называецца, з такім вельмі зручным, з такой зручнай назвай. Вось тут можна яшчэ на гэтых востравах прызямліцца. І тут таксама нейкія разваліны ёсць. Мне падаецца, гэту гульню можна цалкам стварыць у якімсьці рэдактары спор. Без розніцы, у чым гульню ствараць. Галоўнае, якая гульня атрымаецца ў канцы. Давайте проверим, что это такое. Тут старая станция нейкая. Вы кто такие? Вітаю, пілігриме. Монітор. Якраз ось на гэтых... А, вось гэта і ёсць велічэзны монітор гэты. У іх рэлігія моніторная ёсць. На, трымай антенны. У нас потенциал нашей заранки подвысился. Я не ведаю, что это такое. Что такое charge up? Чтобы это не было. Просто вороги такое выкарыстоўваюць, а мы не. Ну, зарадку. Монітор? Є шанс, што гэта варан. Вы банш? Не разумею зараз, аб чым ты. Наше мясо перарабілі. Цудоўна. Давайте до гэтага вострава вяртаемся. Телевизионного.
Ну добра, я так разумею, тут больш нічога няма на гэтым востраве. Паляцелі яшчэ. Тут галоўна даляцець ужо далей. Оп. Пячора нейкая. Чтоб тут не было. Нейкі ключ. А ты хто такі? Это старажытны ключ. Якую б дзвер гэта ён не адчыняў, яна хутчэй за ўсё знаходзіцца глыбока пад зямлёю. Угу. А ніякіх пытанняў больш няма. Дрот, куды ты вядзеш? Вораг? Вось гэта выбуха... А ё-моё, нейкі з каронай. Застанілі адразу. У нас ёсць нейкая... Вось, мяне цікавіць. Новы жест, можа, з'явіўся. Ёсць просто такая штука, зарадка. І вось мне цікава, давайте просто ў абарону станем. Так, гэта падзяліліся. Халера. Хрэнова я зрабіў. Трэба атакаваць. Давайте маланкай в варпу. Калі пашанцую. Не забілі яго. Ау. Забілі аднаго з нашых. Мне падаецца, мяне заб'юць тут у любом выпадку. Трошкі зарана мне гэтае месца. О, ён шипамі б'ецца, ды вы ачмурылі. Не, гэта дакладна не мой вораг зараз. Не. Просто разносить. Ну, все, минус. Не, ніяких шансів. Я нагадываю зайцатрусаў і цмок адказвае, гэта працуе як тэст Роршаха. Ну так, тэсты Роршаха толькі так і працуюць. Яны спрабуюць зразумець, ці вы бачыце каточка альбо зайцатруса ў малюнке. Там не спроба нешта нейкага аналіза глыбіннага праводзіць. Не, ты просто бачыш каточка альбо не. Так. Давайте да горада тады. До нового Молдула гэтага. У нас есть одно месца, якое мы не дагледзелі яшчэ. Мы тады не маглі туды нармальна ісці, бо было занадта складана. Зараз жа мы якраз падыходзім. А, ну нам карабель-то касмічны не патрэбны наш. Можна так дайти. Вось гэта вось самым пачатку якіх мы сустрэлі, яны тады былі занадта складаныя, мне падаецца. Зараз мы можам змагацца з імі ўжо. Так, пашкоджанне галіформ альбо пячорныя гэтыя пачваркі. Што у нас там ёсць? Тайм-сігіл. Давайте тайм-сігіл накладзем на сілам Вога, бо яго там рэгенерацыя іншая. Вось. Наклали. А, тайм-сигил доступны усім. Давайте усіх по тайм-сигилам понакладаем. О, их 140 здоровья, не холера себе. Вось, тайм-сигилы. Позапаволівалі іх усіх. Будем зараз цэліцца ў гэтага пячорнага, які па ўсіх біць будзе.
адручваюць, накладваюць статусы. Але яшчэ жыць магчыма, бо дагэтуль гэта была палова здароўя толькі з гэтай атакі. Зараз мы хутчэй за ўсё перажывем іх атакі. У нас будзе момант палячыцца, і тады ўжо можам... Ау. І тады ўжо можам атакаваць па чарзе. Так. Давайте лячэнне. Так, а ты атакуй... Давай-ка левого. Ось этого. Ён зараджаецца. Гэта, што бы гэта не было зараз у правага. Яны паскорыліся. Я не ведаю, як самому зараджацца. У нас ёсць магчымасць зарадзіцца, але ж не ведаю, як яе выкарыстаць. З'еў. Блін, атакуе. Мы гэта заблакавалі. Цудоўна. Працягваем біць аднаго і таго ж. Але літаральна, ось на одну такую групоўку мы згубілі амаль усё, што у нас было. Это вельмі балюча. Так, адзін з іх заснуў. Мы гэтым скарыстаемся, даб'ем цэнтральнага. Ёсць. Зараз ёсць трошки часу. Прадметы выкарыстоўваць не буду, можа. Гадай іх. Буду галоўным героем лячэння выкарыстоўваць. Так, у мяне хопіць на 2 лячэння. Это будзе вось у яго. І яшчэ ўправа яго палечым. Гледзячы на тое, што гэта ў наша ўся мана, але бойка прайшла ўдала. Ёсць. Мне вось што цікава, каб гэта стварыць, трэба гэта сабе неяк уявіць спачатку. Ці сапраўды арт-дызайнер гульні ўсё гэта уяўляў сабе ў галаве. Тыпу, я жадаю зрабіць кура дрэва. Ну яно ж не заўсёды так. Ты, бывае, калі ствараеш рэчы розныя, ты бярэш, перабіраеш з таго, што ў цябе ёсць, з элементаў, і проста глядзіш, якія спалучаюцца. То бок ён мог абраць, калі паглядзець на дызайн персанажаў, у іх ёсць агульнае. Яны ўсё яшчэ з большасці сваёй антрапаморфныя. У іх нешта з галавой па тыпу розных дзіўных кшталтаў, але астатнія гэта альбо адзенне, альбо браня. Вось там, ну вось другі персонаж ходзіць, у яго паглядзець, у яго ёсць сабля нават. Ну, ён у нейкай бране ходзіць. Ну, то бок гэта ўсё час круасанам морфныя. Так. Яны... Вось, то бок гэта літаральна, я думаю, шоу-працэс спалучэння рознага. Па тыпу, я жадаю, каб гэта выглядала дзіўна, але таксама яшчэ пазнавальна. Ну, па тыпу, каб гэта можна было зразумець. Вось, і увесь стыль увогуле вось на гэтым узроўні пазнавальнага, але недакладнага, калі гэта мае сэнс. Так, дзе там карабель наш? Ляці сюды. Прилетел. Давайте полетаем еще куда-нибудь. Давайте проверим вот той остров.
Это не Кіора тут так само. Ми зараз так ім нашим усім і ману, і здоров'я вертаємо. Чудовно. Что у нас тут есть? Так, полностью уже все. Разбивать гэтых не потрібно. Шмат хто у творчасці адштурхоўваецца ад адчуванняў, а не ад фактычных прадметаў. Спалучаць прадметы то на ўзроўні шыі, прымітыў. Ну, можа быць, я не мастак. Як бы я падыходзіў бы з практычнага варыянта, потому што я жадаю, ну, каб вызывала ад якое жаданне, скажем так, не ад свайго адчування, а я бы адштурхоўваўся ад таго, што я бы жадаў, каб людзі пачулі, калі гэта бачыць. Ось такое, я бы аб гэтым задумваўся. І пры гэтым, ну, па тыпу, пазнавальныя элементы выкарыстаць, каб было больш, скажем так, зразумела, нейкае, чаго было чалавеку адштурхоўвацца. Гэта было бы, ну, у маім стылі хутчэй. Ось такое нешта зрабіць. Ну, па тыпу, вось тут у мяне адчуванне, што вось я, ну, не ведаю, я не мастак. Я, можа, зараз прыдумваю. Я гавару пра тое, у чым я нічога не разумею. Телевизор. Новая магчымасць. Сусвет адчуваецца цалкава, гэта відавочна не выраб па кавалках. Тут нават і тут пабудавана адносіны, вось зараз спробу паказаць нават там, ну, вось тыя, з якімі я размаўляў зараз, яны вырабляюць сок. І сок яны здабываюць з фермы. А фермы, у іх ёсць нейкі шлях, як здабываць. Мы бачылі людзей, якія ў рудніках працуюць. Літаральна руднікі яны здабываюць штукі. У іх ёсць ворагі. Гэта літаральна проста фэнтэзійная, скажем так, рэскін фэнтэзійнай гульні звычайнай. Ну, вось калі так ужо падыходзіць. То бок у яе няма такога, што яна спрабуе да канца быць незразумелай. Яна ўсё яшчэ спрабуе спалучацца з тым, што нам знаёма, што мы можам адчуваць, разумець. Ой, дапамажы мне тут. Ага, што у тебе тут? Знайшлі чацвёртага ў сваю партыю. Так. Я не ведаю, што робіць цэнтральная, і не ведаю, што робіць другая, вось там злева. Але я ведаю, што гэтая пена робіць. Пулмен гэты. Яго, ён будзе пладзіцца як толькі магчыма. Давайте яго хутчэй вынесем. Мінус. Я так разумею, зараз наш самы аптымальны вораг гэта вось другі. Канкрэтна ў гэты момант. Што такое Fates and Box? Ага, можна зняць усе статусы. Нічога такога. Давайте палечым нашу новую сяброўку. Атаку. Ну там не так каб шмат здароўя, мы можам прабіць нармальна. Пясочніца лёсу? Так, дакладна. Я просто ўжо назвы просто адпачування рандомнае амаль. Так, Коутюрт, гэта ты невядома што робіш. Давай тебе маланачкай.
Заблоковано. Чмуренно. Зараз його заб'ють ще. Так. Дайте мне момент. Вось гэта што? Усім ворагам, калі зараджана 2 дадатковыя атакі. Выбачаюся, расчакаўся штосьці. У нас ёсць атака хваля, але зноў жа патрэбны статус зараджаны. Я не ведаю, як яго атрымаць. Я так разумею, што я павінен ужо уметь пераходзіць у гэты статус, таму што ворагі проста па жаданню заходзяць у яго. У любой момант. Можа, я прапусціў нейкі манітор карысны, які мог мне пра гэта распавесці. Ну ладно, давайте у центральную бить. Забили одного персонажа нам. Выглядає так, що быццам бы нам трэба правага прабіваць зараз ва ўсе бакі. А як антэны выкарыстоўваць? Вось мы прыйшлі да велічэзнага манітора, мы іх аддалі, мы атрымалі по тыпу паляпшэння нашага статуса Charged якраз такі. І вось справа ў тым, што як статус Charged вызваць, выклікаць, выбачаюся, нешта панеслася, расчакаўся і панеслася. Я ўсё яшчэ не ведаю. Я не разумею, як гэта павінна працаваць. Давайте... Блин, я не жадаю выкарыстоўваць заблокавана. А, то бок одна атака, яна прабівае. Ух, як аддае назад. Давайте полечимся, раз уж такая справа. То бок мы антенна гэта паляпшэнне нашага статуса зараджаны. Але як статус зараджаны атрымаць, гэта ўжо пытанне. Блин, усіх забили. Ну давайте подымать их тогда, потому что за херня. Поднимем вось гэтага. Я думаю, яшчэ вось гэтага. Яна выбухае і забівае амаль. Ну, ё-моё, що за ворог такі? Як за яго статус здымаць? Банан з'едзем. Раз такая справа. Справа ў чым? Гэты вораг накладвае на сябе статус, які поўнасцю блакуе любыя пашкоджанні. Як толькі вы разбіваеце хоць з чым-небудзь гэты статус, ну то бок атакуеце яго, ён адкідвае вам назад. Я магу гэты статус зняць? Я шукаю што-небудзь, што можа гэтым дапамагчы, але не бачу. Я не бачу, чым я яго магу прабіць. Давайте броню накладем.
абарону на галоўнага героя. За гэтага просто атакуем. І вось он выбухае. 70 пашкоджанняў. Атакую яшчэ персонажа, і толькі зараз я магу яго атакаваць нармальна. То бок, ну, ён зараз раскрыўся для мяне. Давайте лагуючы статус на яго накладзем. Это даволі моцнае пашкоджанне яшчэ. І он усё роўна наклаў эту сваю пачварную херню. Давайте абарону на ўсіх паставім і будзем атакаваць толькі калі мы ў абароне. Неяк уже шкада проста яму праігрываць. Альбо, блин, уже выкарыстоўваць прадметы актыўна. Давайте ману вернем. Сачок попьем. Так. Жест. Полечимся. Я же мертвых полечить не могу, я так разумею. Не могу. Давайте тады подымем союзников своих. Бухгалярненько отрывается. За галоўнага героя атакуем. О, вораг зараз. Калі ён заснуў, цудоўна атрымалася. Калі ён заснуў, ён зняў свой статус гэты абарончы. Я спакойна яго прабіў далей. Але ўсё роўна непрыемна. Агенты Дазейра. Яны прорвались сюды, гэта вось яны схаваліся ўнутры яйка. Агенты Дазейра, разабраліся з імі, мы можам дапамагчы з абаронай ранча гэтага. Де яны сачок здабываюць. Цудоўна. У іх база знаходзіцца вось там на востраве на поўнач, як яна сказала. Альбо яно... неважна. Вось яна база. Агенты Дазейра. Чтоб вы такія не былі. О! Блин. Не атрымалася. У нас же мясо есть. Давайте сходим у загробный мир. По типу того, Цмок, вельмі падобна. Яны з гэтых самых. Яны і выпусцілі гэтага дубілея. То бок, вось тую пачварку, якая вылазіла там у катсцэне, гэта по типу наш вораг. Дзе ён там? Вось гэта. Зараз пойдзем мяса гэта выкарыстаем. Апрацавалі 10 мяса. І вяртаемся. Я не думаю, што мы скончым гэту гульню за адзін стрым. Яна ўсё яшчэ не такая вялікая па памерах, па адчуваннях. Бо там толькі пару островаў засталося. Якога такого чарвя, аб чым яны гавораць? Ну, добра. Тут за чарвяк такі. Вось, я не думаю, што гэта можна скончыць за, ну, за стрым адзін, але выглядае так, што яна ўсё роўна не будзе даўжэй, чым за 2 стрым. Адкуль взяліся наши клоны? Я так разумею, што гэта наступствы першай гульні, але ў першай гульні сюжэт улавіць складаней, чым тут.
Куды зніклі каточки, ну каб мы ведалі. Паведамленне нагадала мне, у нас выйшлі трэція бязглуздзіцы, і іх можна паглядзець, гэта бязглуздзіцы па The Long Dark. Каму цікава, калі ласка. І ёсць у нас невялічкі фармат, не тое, каб бязглуздзіцы ў бязглуздзіцы, але хутка будзе яшчэ адно відэо. У гэты раз па Disco Elysium. Так, статус чарвя 100%. Статус шчыта актыўны. Добра. І хто такім? Не бачыў, я патруль не бачыў. Добра. Упс. Што гэта мы націснулі? Не ведаю. Ну добра, давайте зайдзем у гэтую цемру. Не разумею. Окей. Я не ведаю. Трошки змяніўся візуальны стыль. У нас тут варыянты, куды ісці, магчымасці змяніліся таксама. І яны толькі ускладняюцца і ускладняюцца. О, ключик. Нейкі знайшлі. Нейкі гук нарастае ўсё. Мне пытаецца нас выкіне адсюль, калі вам скончыцца. Альбо гэта проста музыка. Так, гэта проста музыка. Даследуем спакойна, нікуды не спяшаемся. Колькі у нас костак ужо? 133. Усё яшчэ недастаткова, каб набыць броню нармальную. Калі мне падаецца, што там ужо даклада нідзе нельга будзе прайсці, і я проста адзначу сабе шлях. Не-не-не, яна гульня такая. Давай-ка мы зараз пойдзем яшчэ далей. Упс. Ага, гэта ворагі былі ўвесь гэты час. Я проста іх абыходзіў удала. Не спецыяльна. Так, добра. Два з іх новыя, трэці знаёмыя. Давайте новых біць у першую чаргу. Сквід. Вось ён зараджаецца, каб я ведаў, што гэта значыла. Что у тебя за жесты есть? Давайте по всем ворогам атака. Добра, у одного з іх есть контратака. Блин, нормально. Ой, сквід, ё-моё. Не халерую його пошкоджений. Добре, що я його атакував першим.
Далей жесты. Давай-ка ты на сябе накладзеш вось гэтую броню. Каб выжыць. Правага, каб ён не накладываў статус слабасці. Ёсць. Давай-ка маланку на гэтага. Усяго 4, чаму так слаба? Чаму левы так амаль не атрымлівае ніякіх пашкоджанняў? Ён супраць магіі неяк зроблены спецыяльна. Так, выглядае, што ў гэтаму сэнс. Магія на яго не вельмі працуе. Працягваем звычайнымі атакамі яго прабіваць і так і пераможам. Я гляджу ўжо на час і я буду скончваць. Давайце падсумаванне. Я ўжо гаварыў трошкі сваё меркаванне падчас стрыма. Давайце зараз падсумаванне, што па гульне. Гульня лепей, чым першы Хайлікс. Шмат у чым, даволі шмат у чым. Але ў аснове сваёй гэта тая ж самая гульня. Гэта ўсё яшчэ запакаванае ў вельмі дзіўны стыль, даволі стандартная класічная JRPG. То бок, калі ўзяць нейкую не Final Fantasy, а можа там Dragon Quest альбо ну нешта такое падобнае. Чакайце-ка, нас зноў усе шляхі зніклі. А ёмаю. Добра, давайте захаваемся зараз. Калі прыбраць, просто замяніць візуальны стыль, візуальны выгляд гэтай гульні, то у сваім сэрцы гэта ўсё яшчэ тая ж самая геймплейна звычайная JRPG. Нават з гісторыяй даволі стандартнай, спрошчанай, і я разумею для чаго, каб за межамі гэтага, ну, скажем так, незвычайнага сусвета у цябе ўсё яшчэ заставалася разуменне базавых падзей. Ёсць нейкае каралеўства, трэба кагосьці выратаваць, караля там, у кагосьці нейкія там праблемы. І нейкія падзеі, ёсць гісторыя, ёсць невялічкі лор свой. Вось. Усё схавана за незвычайнымі тэрмінамі і назвамі, і нечаканымі канцэптамі. Ты не зусім чакаеш, што калі кагосьці заб'юць, альбо ён там кагосьці пераможа, што ён разваліцца на шмат клонаў. Ну, не зусім звычайная, не зусім чаканая, скажем так. Вось, таму што табе не банана, ну вось. Ты такога не чакаеш. Галоўны герой Вейн, і я так не памятаю дакладна, як выглядалі стылі маіх сяброў, літаральна вельмі нагадвае таго, што было ў першай частцы. Не ўпэўнены, што на 100% гэта 1 да 1 кладзецца, але вось такая штука ёсць. Вось, так што так, я ўжо параўноўваў гэта. Гэта па тыпу як гуляць у футбол, гэта ўсё яшчэ футбол, але вы гуляеце кавунамі на пяску і бейсбольнымі бітамі. Ну, і вам даюць бананы замест жоўтых картак. Ну, па тыпу, разумееце аналогію. То бок, усё яшчэ застаецца ў цэнтры свая ж ідэя, свая ж гульня. Яна ўсё яшчэ з'яўляецца той же самай, але ж яе знешне... Ты абмаляваў бейсбол, так, я ведаю. Вось, гэта ўсё яшчэ ў сваім сэрцы застаецца тым же самым. Што няблага. Чым спадабалася больш другая частка, чым першая? Я ўжо сказаў гэта некалькі разоў, але зноў жа падсумаванне, таму паўтаруся. Яна адчыняецца на поўны экран у адрозненні ад першай часткі. Першая частка была маленькім кавалкам на маім маніторы, у яе прыйшлося прыглядацца, для вас яна яшчэ плюс-мінус такая нармальная па памерах, у мяне там зусім маленечкія фігуркі. Вось, гэта, ну, не паглыбляе ў гульню, на жаль. Вось, другое, музыка ў другой частцы лепей, візуальны стыль трошкі з-за таго, што памеры гульні выраслі, то візуальны стыль успрымаць значна прасцей. Вось, больш як бы колераў бачна і ўвогуле гэта ўспрымаецца так лепей. Вось. І я скажу, што пераходы паміж геймплеем, дадатковыя геймплейныя моманты, магчымасць скакаць, лётаць, магчымасць падарожнічаць на караблі, магчымасць яшчэ вось гэтыя нечаканыя змены геймплея, як аркадны момант увогуле, аркадная частка вельмі крутая, мне вельмі спадабалася. Вельмі незвычайна, вельмі файна і нечакана насамрэч. Такі вельмі чаканы момант. Таго, чаго ў гульні не чакаеш насамрэч. Зноў жа,
гэта не тая гульня, да якой я бы дабраўся самастойна. Таму дзякую табе вялікі Nine Ravens, што галасаваў за хайліксы. Гэта не зноў жа, я бы сабе такое не абраў. Дзіўнае дзіўнае і халера з ім. Але ў гэтым нешта ёсць. Таму я цаню гэта, дзякую вялікі. Вось. А на гэтым я скончыў, давайте глядзець, хто ў нас чым займаецца яшчэ. Я пагляджу. У нас ёсць Nine Ravens малюе. Збег ад нас памаляваць. Вераніка таксама малюе. Давайте сёння да Nine Ravens'а. І вам дзякую, што прыходзіце, глядзіце. І калі вам цікава, глядзіце па-за лонгдарку бязглуздзіцы. Далей будзе больш, яшчэ ідзе праца над, скажем так, магчыма, новымі фарматамі пакуль. Трошкі эксперыментуем, спрабуем прыдумаць нешта яшчэ дадаткова, кам вам было цікава. Адпраўляю рэйд да Nine Ravens'а, ён там зараз мышапаўка малюе, я так разумею. Яшчэ анімацыю рыхтуе. Добра. Пачынаецца рэйд. Добрых вам выходных таксама. Пабачымся.